Вітаночки, шановні! Рада вас знову бачити у Палі. Петельєйзе, вітаю. І насамрэч я вельми сподівалася, що ви прийдете. Я вельми рада вас бачити і дякую за релізи. Це було просто нешта. Бачити себе у кліпі, це просто очмуренно. Коли буде запис на ютубі, я покину посилочку на ваш кліп обов'язково. Ось, а сьогодні у нас Палі. Зноўку ёсць дропсы, Twitch дропсы. Калі вы глядзіце гэта у прамым эфіры на Твічы, то можете подключыць ваш аккаунт у Палі, калі гуляеце яе, і што вы можете атрымаць на гэтым тыдні. Не абавязкова глядзець толькі адзін стрым, вы можете глядзець некалькі стрымоў. Галоўнае, каб у суме было 3 гадзіны, каб атрымаць усё. І што на гэтым тыдні? Афіцыйна заяўлена, што будзе вось такая штука, вось на версія. Гэта вентылятор, яго можна ўключыць і выключыць. Калі ён уключаны, ён яшчэ і як свяцільнік працуе, як ліхтарык. Потым гэта яшчэ дыванок. Заяўлены быў вось гэты дыванок, на якім я зараз стаю, але нешта пайшло не так, і замест яго з Твіча даслалі вось такі зноўку. Цяпер іх у мяне тры аднолькавыя дыванкі. А вось гэта ўжо даслалі асобна, таму вы можете просто ўвайсці ў свой аккаунт да заканчэння Twitch дропсаў і атрымаць вось такі мілы дыванок, падобны да таго, што выдавалі на мінулых дропсах, але вось цяпер ён бежавы. І апошні гэта акуляры. Бачыце, я яшчэ прынарадзілася, каб гэтыя акуляры былі больш дарэчы, скажем так. Вось, ну і заадно больш вясновае такое ўбранне ў мяне цяпер. Так што вось што вы можете атрымаць за прагляд. У суме павінна быць 3 гадзіны, каб атрымаць усё. На акуляры 3 гадзіны, а па-моему 1 гадзіна для вентылятора і 2 гадзіны для дыванка. Ось, неяк так. Всё рассказала. А што у нас цяпер па прыгодах у Палі? Ох, трэба мне, конечно, разрасліся, трэба будзе навесці ў садзе як-небудзь парадак, але я займуся гэтым пазней. О, дарэчы, што я недавно зрабіла? Я зрабіла вось такі фонтанчык, яго можна выключыць, а можна ўключыць. Вельмі прыгожа. І каб усе гэтую прыгажасць паказаць, я нават палепшыла якасць тэкстур. На жаль, асвятленне не атрымалася палепшыць, таму што тады гульня пачынае лагаць, але вось больш якасныя тэкстуры, гульня ўсё яшчэ нармальна працуе, і затое яна цяпер выглядае прыгажэй. Так што нарэшце можна атрымаць асалоду ад Палі як след. А цяпер мінулым разам мы наведаліся ў храм каранёў, усё там павырашалі галаваломку, і таксама ў нас, памятаеце, стрэльнуў з космасу прамень. Там з'явіўся у храме начнога неба нейкая страла, і нам трэба вырашыць, што ўвогуле з гэтым рабіць, і нам трэба было б чакаць, каб ордэн даў нам дазвол ці даў інструкцыі, што рабіць далей. Вось, і да нас завітала Субіра. Вось, можна з ёй паразмаўляць і тады высветліць, што нам рабіць далей. Вітаю, Субіра. Добра, што ты дома. Я разумею, што ты апошнім часам была даволі занятая, даследуючы старажытныя чалавечыя руіны. Насамрэч, я размаўляла з Джынай, якая патлумачыла мне твае намаганні па адкрыцці мінулага твайго народу. Аднак гэта моя праца пераканацца, што гэтыя намаганні бяспечныя. І як для цябе, так і для супольнасці. Дарэчы, як я палепшыла тэкстуры, дык паглядзіце, насамрэч на ейным убранні ёсць прыгожыя ўзоры. Палі насамрэч такая прыгожая, проста мой камп'ютар, на жаль, не дазваляе гэта ўсё паказаць на стрыме. Але яна сапраўды класная. Так, ну што я адказаць? Ладно, я не збіралася выклікаць ніякіх праблем. Табе
табе не варта турбавацца. Я, я даследавала храмы ў глыбіні. Э, Хаця яны ўнутры змяшаюць пэўную небяспеку, яна не так, яна не мае ніякай рызыкі вырвацца на дадзены момант. Насамрэч, я бы хацела зрабіць прапанову. Я разумею, што старажытны чалавечы артэфакт з'явіўся ў цэнтральным комплексе храмаў, у цэнтральным храмавым комплексе, але на дадзены момант ён недасяжны. Джинна распавяла мне пра свае тэорыі. Улічваючы ўсе змены, якія зараз адбываюцца, мяркую, што гэты артэфакт з'яўляецца важным ключом для разумення, чаму твае людзі вярнуліся. Так як гэта турбуе нас абедзвюх, я не бачу ніякіх прычын нам працаваць паасобку. Калі нешта зменіцца у храме начнога неба або з артефактам, я бы хацела далучыцца да даследавання. Урэшце, як чалавек, гэтыя руіны належаць табе па праве нараджэння. А як назіральніца я не магу ігнараваць іх. Что ты скажешь? Не, я не хочу ее отмовлять, я хочу погодиться. Конечно, партнерка. Выдатна. У такім выпадку я прыйду, калі нешта зменіцца, і я спадзяюся, што ты зробіш тое ж самае. Ага. Цяпер трэба пачакаць, пакуль гісторыя прыцягнецца. З Субірай паразмаўлялі. Што ж, яшчэ акрамя гэтага, я спадзяюся, што яна прыйдзе або нешта прыцягнецца цягам стрыма, але ў нас ёсць яшчэ справы, якія трэба вырашыць. Па-першае, гэта, конечно ж, спатканне з цішай, а па-другое, Веспасіл, ахойкі, вітаю на стрыме, радая бачыць. А па-другое, мне нарэшце трэба, каб мяне прынялі ў супольнасць палей. І так, зэкі, ліст ад зэкі, і вось ліст ад Эшы. Вось, цырымонія прыняцця. Дарагая Інвель, прыйшоў час для тваёй цырымоніі прыняцця. Паразмаўляй са мной пасля 6 гадзін сёння, каб я правяла цябе на свята, і пастарайся не спазніцца. Окей, так, а ў нас зараз раніца, таму яшчэ ёсць час, і я думаю, за гэты час мы справавы аджмурэць. Вітаю, вельмі радая вас бачыць. Вау, прыемна бачыць. Вау, ух ты! Калі шчыра, я не чакала, што справавы завітае да мяне на стрым, і мне вельмі прыемна. Окей, так. Пра што гэта я? Так, пакуль у нас ёсць час да таго, як Эша правядзе нас на цырымонію, я думаю, мы тады разбярэмся са спатканнем з цішай, і яшчэ я бы хацела прыгатаваць ежу, таму што ў мяне скончылася ежа, і ось, нічога няма, ядомага. Так, а ежу ўсё ж таки лепей мець пад рукой, каб, ну, на выпадак, калі скончыцца фокус, трэба будзе нешта зрабіць. Справу можна ты добра, буду на ты звяртацца. Глядзіце, як вы гуляеце, лепш гуляць. Ну, я лічу, што кожную гульню ўсё ж таки варта паспрабаваць уласнаруч, але, скажем так, мае стрымы гэта спроба паказаць, якія ёсць гульні, паказаць, што там можна рабіць, і калі гэта кагосьці зацікавіць, значыць, мая справа выкананая. Але таксама мая справа выкананая, калі вам прыносіць асалоду, завітваць да мяне і глядзець, як я гуляю. Мне таксама вельмі гэта прыемна.
Так, давайте вырашим, что приготовим. А может приготовить пирог? Давайте приготовим голубцы. Вось тут есть, оказывается, в английском нема слова голубцы, и они называются капустные роллы. Мне было так смешно, когда я доведалася, что яны называются капустные роллы. Добре, давайте зробим голубцы. Так, давай. Я сподіваюся, не будешь глючить. Оп. Не. Twitch кон... Грибочки. Это голубцы с грибами. Ачмуреть, это мусить быть такой смакотці. Я хотела у реальном житті такое покаштаваць. Калі ніколі не ела голубцы з грибами. Але я грибы люблю. Так, ну вось простое, что я стрымлю, яно трошечки не паспявае. Так, з якога мяса будем рабіць? Давайте зробім серным. Мне чамусь падаецца, што яно будзе самае смачнае. Ну вось. Трэба націскаць трошечки раней, каб у меня паспявала зразумець, што я націснула. Ой, гэта будзе жах. Ачмуреть, я упершыню парэзала цыбулю з першага разу. У мяне нават, калі я сама гуляла, не на стрыме, ніколі не атрымлівалася парэзаць цыбулю вось з першага разу, таму што яе трэба рэзаць вось так вельмі дробна. Так, гэта менавіта рытмічная гульня. Калі я не на стрыме, то яно ўсё атрымоўваецца выдатна. Але ну вось так як у мяне даволі слабы комп, калі працуе і гульня, і стрым, яна трошечки спазняецца. І вось на рытм гульнях менавіта гэта даволі заўважна. Так, вось, все, голубцы гатовыя. Супер смачныя голубцы з грибамі і з мясом серным. Так, ну что, теперь накіроўваемся да Цішы, дакладней спачатку да Сіфу, таму што нам трэба перадаць ёй матэрыялы, каб зрабіць значак. Павага за цыбулю. Дзякуй. Гэта сапраўды, па-моему, самае складанае, таму што там вельмі, ну, вы бачылі, там вельмі дробныя такія, вельмі дробныя адлегласці паміж момантамі, калі патрэбна націскаць. Вось. Так, давай. Чапі-чапі, чапа-чапа. Выдатна. Так, цяпер наконт матэрыялаў. Вось матэрыялы, якія поўнымі за мінулым стрыме. На мінулым мы так да Сіфы не дайшлі. Яна папрасіла прынесці срэбны злітак, каб падрыхтаваць аснову для значка. Потым для Цішы, сімвал Цішы, гэта плыневая дошка, і мой сімвал, які я брала, гэта сэрцакропельная лілея, у гонар якой мы назвалі нашу суполку. Вось, все яшчэ 4 удзельнікі, але вельмі цудоўна. Ніха! Ачмурець! Ачмурець, вітаю! Усіх вітаю! Вельмі прыемна вас бачыць. Зараз памашу вам ручкай. Вельмі радая бачыць усіх з Энгель-Ралев. Дзякуй табе, дзякуй за рэйд. Мне упершыню робяць рэйд. Гэта проста ачмурэнна. Я спадзяюся, што вы бачылі анімацыю, якая даслае вам паветраныя пацалункі. Так, ці ёсць тут паветраныя пацалункі? Не, паветраных пацалункаў няма, таму я яшчэ раз памашу ручкай. Вельмі радая вас бачыць. Resident Evil 2 ремейк? Не, гэта палія. Накшталт Stardew Valley, толькі ў 3D і ў магічным сусвеце, дзе зараз як бы жывуць эльфы.
а людзі жылі тут 10 тысяч гадоў таму, і мы зараз даследуем, ну як бы асноўны сюжэт будзе даследаваць, чаму людзі зніклі і чаму яны пачалі з'яўляцца зноў. Ну вось, я чалавек, не эльф. Вельмі рада ўсіх бачыць, мне просто ачмурэнна прыемна. Спадзяюся, вам вельмі спадабаецца мой стрым, і дзякую яшчэ раз Ангрэль за рэйд. Мой першы рэйд, усё трэба адзначыць, трэба адсвяткаваць. Клас, ачмурэць. Дзякуй. Так, а што мы зараз робім? Уласна кажучы, я зараз збіраюся зрабіць значак. Тут у палі лічацца значкі, якія даюць людзі, эльфы. Це ўжо ў асноўным эльфы, але цяпер з'явіліся людзі, таму эльфы і людзі, скажем так. Ты, якія табе сімпатычныя, могуць падарыць значак. Вось мне ўжо адна эльфійка падарыла значак, і цяпер я збіраюся зрабіць такі ж, каб падарыць ёй. І потым мы будзем рабіць для яе баль, таму што яна хацела наведаць адзін баль, але ён толькі для шляхты, а яна да шляхты не належыць, і мы зробім ёй свой уласны баль. Значна лепш, чым тое нуднае мерапрыемства для шляхты. Вось, гэта Кіліма, калі хто яшчэ не бачылі, гэта вёска гэтых эльфаў, куды мы патрапілі, дзе мы з'явіліся, і як бы мы тут намагаемся знайсці сваё месца ў гэтай вёсцы. Так, там кавалева Сіфу, ось, і мы зараз прынясем да яе матэрыялы, каб яна зрабіла для нас значак. Што, вітаю. Што ты сказала? Я ледзь чула цябе праз стук па маёй накавальні. Так, Рыёна, мы да яе заляцаемся, менавіта так. Мы ўжо давно да яе заляцаемся, і зараз настаў час як бы паўнавартаснага спаткання. Так, я принесла матэрыялы для Піна, для Цішы. Выдатна, дай мне некалькі хвілін. У мяне ёсць аснова для значка прямо тут. Давай прымацуем гэта і гэта. Гэта мы паважаем. Так, сёння даволі утульны стрым. На мінулым стрыме мы скончылі апошні асноўны квест, які даступны зараз, таму што гульня яна даволі свежая, яна яшчэ развіваецца, і як бы з цягам часу дадаюць усё новыя квесты, у тым ліку асноўныя. Вось, ну і на мінулым стрыме прайшла. Таму зараз ён будзе такі утульны, пазаліцаемся да Цішы, потым пройдзем нашу цырымонію прыняцця, то бок я ўжо выканала ўсе заданні, якія патрэбныя, каб мяне прынялі як паўнавартаснага чальца гэтай супольнасці, і засталося толькі прайсці цырымонію. Ось. Толькі яна будзе ўвечары, ну а пакуль вечар у гульні настаў, вось, пазаліцаемся да Цішы. Так, і вуаля, імгненны значак. Вау, да я выдатная. Сябе не пахваліш, ніхто сябе не пахваліць. Яна шыкоўная. На мінулым стрыме, ці на замінулым, божа, я ўжо не памятаю, но за мінулым праходзілі квест. Яна цікавая. Сіфо, дык вось. Дарэчы, калі хочаце паглядзець тое, што было раней у палі, то можаце завітаць на мой YouTube канал. У апісанні профіля ёсць спасылачка, там ёсць запісы ўсіх мінулых, ну, не зусім усіх, але па палі стрымы усе ёсць запісы. Ось, так, гатова. Значык у мяне гатовы, і цяпер я магу прайсці да Цішы. Ось, так, поставлю сабе па знаку квеста. Ціша зараз у сябе ў краме, яна цеслярка, яна робіць мэблю, і мяне вучыла рабіць мэблю. Вось тут у яе можна купіць мэблю, правда, лепей, напэўна, навучыцца самастойна рабіць, таму што пераважную большасць, калі не ўсю мэблю, якую Ціша прадае, можна навучыцца рабіць самастойна. Вось яна, вось, паглядзіце, яка прыгажунечка, яна ж такая мілая. Вітаю, Ціша. Нешта ёсць у цябе такое, што робіць мой дзень ярчэй.
Што ж, я прынесла для цябе падарунак. Табе не трэба было гэта рабіць. Я не хачу, каб ты спяшалася толькі каб я усміхнулася. Але раз ты ўжо зрабіла гэта, што гэта? О! Апошні варыянт шыкоўны. Пажыццёва запаска мяне. Не буду гэта адказваць. Найлепшая прыгода ў жыцці ці маё сэрца. Я адкажу маё сэрца, таму што калі яна прынесла для мне значак, яна абставіла гэта вельмі цікавай загадкай, што накшталт. Яна была поўная англійскіх ідыём, я яшчэ думала, як гэта перакласці. Так, паненка проста цудоўная, згодная, Рыёна. Вось. І яна рабіла гэта такімі загадкамі, што накшталт, што можна схаваць і што можна насіць на рукаве. Насіць сэрца на рукаве — гэта такая англійская ідыёма, значыць, што паказваць пачуцці. Вось. І там вельмі прыгожыя загадкі былі, трэба было гэта бачыць. Я зараз не ўспомню, таму што гэта было недзе месяц ці нават больш таму. Вось. І таму я скажу ёй таксама маё сэрца. О, ты зрабіла для мяне значак, не магу гэта паверыць. Вау, і ты сапраўды пастаралася, выдатная праца. Так, арнаменты на гэтым дрэве такія цудоўныя. Я не магу дачакацца, каб насіць яго і паказваць усяму свету і свае пачуцці. Гэта цудоўны жэст, але спадзяюся, раз цяпер усё афіцыйна, мы зможам правесці трошачкі больш часу разам. І якасць падзякі, у мяне таксама ёсць нешта асаблівае для цябе. Якая мілая, яна падарыла нам свой фотаздымак. О, я вярнуся дадому і павешу яго на сценку. Яна цудоўная. Так, ну што, давайте з ёй паразмаўляем, раз яна сказала, што хоча бавіць больш часу з намі. Так. О, я настолькі рада, што ты тут. Бачыць твой твар прымушае мяне усміхацца нават больш, чым калі я набываю новую пару ботаў. І калі ўжо казаць пра гэта, і гэта нешта кажа, таму што я вельмі люблю новы абутак. Так, можна пафліртаваць. Ты тут, ура! Гэта моя фраза. Што ж, цяпер нам прыйдзецца яе падзяліць, ці не так? Яна сапраўды мілая. Так, і што? Значыць, заляцанні скончыліся? А дзе баль? Хаця, пачакайце, распрацоўшчыкі абяцалі, што неўзабаве будзе працяг, і квесты і сяброўства і рамантыкі атрымаюць працяг з наступнымі абнаўленнямі, таму, напэўна, прыйдзецца пачакаць перад тым, як мы зможам зладзіць і паўнавартасны баль. Дарэчы, вау! Ачмарэць, бачыце гэтую шафу, якая крутая, яшчэ не ўмею такую рабіць, і хачу навучыцца. Ачмарэна прыгожая. А гэта што? Гэта палічка, я такую ўжо ўмею рабіць. Па-мойму. Ну, гэта ж стыль званочка, я нядаўна даволі так палепшала сваё валоданне гэтым стылем. Што ж, выдатна? Вау. Клас. Так, ладно, раз... Всё, я зразумела, яно... Так, а дзе яно? Як бы яно паказвае, але планаванне вечарным працягваецца, час праверыць,
Як прыходзіць прагрэс? Напэўна, гэта намёк на тое, што працяг усё ж таки будзе ў наступных абнаўленнях. Ну ладно. У мяне застаецца 1,5 гадзіны, то бок недзе прыкладна 2 хвіліны, каб да таго, як я змагу прыйсці да Эшы і папрасіцца, каб яна адвяла мяне на цырымонію, таму можна пакуль што завітаць да кагосьці пабалакаць. Да каго завітаю? Хто тут увогуле ёсць? Хто яшчэ? О, Джина! Выдатна. Джина зараз ідзе. Вось давайте з Джинай пабалакаем. А можна яшчэ і з Хеклай, таму што на мінулым стрыме мы якраз такі з ёй праходзілі квест з храма кранёў. І можна як бы... Я спадзяюся, яна захоча са мной гэта абмеркаваць. Не, яна хоча абмяркоўваць свой уласны квест. Калі табе цікава, што я зрабіла з кошыкам і бульбай, што ты прынесла, калі ласка, не пытайся. Справа ў тым, што, як ты скажаш, гэта прыватнае. Ясна. Яна можа хоча стаць беларускай, таму што яна у... Так, а чаму Джина? Яна абагнала Хеклу. Таму што ў сваім прыватным квесце яна прасіла мяне прынесці, знайсці для яе кошак і прынесці ёй бульбу. Ну ладно, тады давайте пабалакаем з Джинай. Добра, што спынілася. Мне было цікава, як ты маешся. Я вельмі люблю грыбы. Ці ведаеш ты, што кожны рэгіён у Паліі мае свой унікальны тып грыбоў? Сапраўды, вось чаму я заўсёды намагалася пакаштаваць мясцовыя грыбы паўсюль, дзе я вандрую. Грыбы гэта накшталт археалогіі ежы. Што ж, калі ты так любіш грыбы, можа, ты захочаш прыняць падарунак грыбныя... Не, яна не хоча грыбныя голубцы. Ладно. Яна, звычайна... Так, зэкі. Зэкі, чаму ты так дзіўна? Ясна. Гульня яшчэ трошачкі недапрацаваная. Яна ўсё яшчэ ў стане бета. Можна з Рэтам пабалакаць. Я з ім таксама намагалася рамансіць, але ціша мне падабаецца больш. Дык... Раз ты ведаеш мае справы, я мяркую, што я магу распавесці табе, што было ў тым пірагу. Там было... Ён пра гэта распавядае проста пасярэдзіне вуліцы, пра свае нелегальныя справы. Там было плыневая прылада, якая пераўтварае ўсё, што ты змесціш яе ў моркву. Я называю яе маркватайзер. І, канешне, я... Ладно, ён не хоча размаўляць, пайшоў далей. Маркус Воль, вітаначкі, дзякуй, што завітаў. Таксама вітаю ўсіх аматараў грыбоў. Грыбы — гэта цудоўна. Таму і зрабіла грыбныя голубцы. Так, ну што, цяпер неўзабаве мы зможам ўжо праз 5 унутрыгульнявых хвілін зможам прайсці да Эшы. А дзе Эшы? Эшы? Так. Вунь яна, ух ты, яна ўжо... Калі я глядзела апошні раз на мапу, яна была тут, а цяпер прыйшла вось сюды. Всё, можа прыняць мяне на цырымонію. Ну што, хадзем, давайце нас прымуць ўжо ў супольнасць Паліі. Справы, ну хоць нешта ў ім добрае. Не чапай мой грыб, я яго ем. Грыбы ўсё робяць лепей. Нават голубцы. Не, голубцы таксама файныя, але грыбы робяць голубцы яшчэ лепей. Ну што, давай хутчэй. Я гатовая для цырымоніі. Выдатна, хадзі за мной. Опа, нас зараз перавядуць у лакацыю.
гэта маёнтак. Так, мы тут уже былі на нейкім іншым квесце, і тады я была ўсё яшчэ з нізкімі наладамі тэкстур, а зараз можна паглядзець на ўсё значна прыгажэй. Давайте аглядзімся, паразмаўляем з усімі, хто тут ёсць. Так, і што там на другім паверсе? Не, тут, відаць, проста зачыненыя. Так, відаць, гэта сапраўды маёнтак кіруючай сям'і. І нас запросили сюда на церемонию. Цепление. Ой, спачуваю, калі няма ацяплення, асабліва калі адключаюць ацяпленне падчас капітальнага ремонту у холодную пару года, гэта жудасць. Чатырохвухі кот эльфам стаў. Чатырохвухі кот, ён не станавіўся эльфам, ён... Так, а дзе ён? Па-моему, недзе там. Так, вось ён. Ён не эльф, ён... Так, як жа яны завуцца? Я забыла, як яны называюцца. Забыла. Ладно, не вспомню зараз. Побач з лесвіцай. Што? Ці ты маеш на ўвазе вось гэтага коціка, які за мной бегае? Вось гэтага? Гэта мой коцік, і гэта палкет. Яны неразумныя, яны як адаванцы. Ось. Яго можна атрымаць, калі зрабіць першую пакупку ў гульні. Вось, ну і цяпер ён за мной бегае. Зайкі? Вось, не, ён не эльф, ён чатырохвухі кот. У іх ёсць нейкая адмысловая назва, толькі я яе зараз забыла. Можа, ён зараз мне скажа, Так. Ну што, яны сапраўды зладзілі для цябе вечарыну, так? Паразмаўляй наконт VIP, Very Important Palian, вельмі важны паліец, бо палейка. Гэта вечарына нават Тамалу прымусіла прыпаўсці сюды са свайго гаю. Не ўсе могуць гэта правярнуць. Тамала, калі што, гэта вядзьмарка, мы з ёй яшчэ паразмаўляем, калі знойдзем тут, якая жыве ў лесе і не вельмі любіць сустракацца з іншым, прыходзіць іншым. Побач з лесвіцай падобны эльф. А гэта эльф. Не, гэта не зэкі, гэта... Добра, зараз з ім паразмаўляем, падобны да кота. Зараз з ім паразмаўляем, гэта мэр Кілімы, ён... Шчыра кажучы, яму даволі лісівец параўнанні з катом, хаця ён прыкладна як кот і ёсць. Ён нічога не робіць, толькі жрэ і спіць. Или близнец. Не, ён зусім не яго близнюк, потому што зайкі, ён жа працуе, ён хітрун, а той наадварот, ён працаваць не любіць і вельмі прастадушны. Зараз з ім размаўляем. Так, скажи мне, як ты дала рады перавабіць Эша на свой бок? Я ўсё яшчэ не ўпэўненая. Што б гэта ні было, працягвай. Ніколі не пашкодзіць пераканацца, што важныя шышкі на тваім баку. У любым выпадку, я не буду тебе затрымліваць. Тут яшчэ ёсць ежа, якую трэба з'есці, і срэбныя сталовыя прыборы, якія трэба ўзяць. Я просто здзекваюся наконт апошняга. Або не. Ах ты, зайкі, я думала, ты просто хитрун бізнесовец, а не злодзей. Так, зараз паразмаўляем з эльфам-близнецом. Ты мел на ўвазе вось гэта. Гэта Кенлі. Ён, можа, і выглядае падобным да зайкі, але яго поўная супрацьлегласць у плане характару, таму што ён
ён максімальна не падыходзіць да пасады мэра. А вось яго жонка вельмі добра спраўляецца з гэтай працай. Уласна кажучы, яна ўсім і кіруе, хаця афіцыйна ён тут мэр. Што ж, вітаю у маёнтку Бахары. Ці не выглядае ён асабліва ўрачыста сёння ўвечары? Калі ласка, так, я не ведаю некаторыя словы, але карацей, калі ласка, удзельнічай у актыўнасцях, якія тут прапануюцца. І калі ты пачнеш непакоіцца, не турбуйся, гэта цалкам нармальна. Урэшце, гэта найлепшая частка яшчэ наперадзе. Ой, ці не я сапсаваў сюрпрыз? Прабач, калі ласка, не кажаш, яна вельмі разлуецца. Ён баіцца сваёй жонкі. Я не скажу яшчэ. Сапраўды, якая палёгка. Калі яна спытае, проста давай, што ты нічога не ведаеш, добра? І падрыхтуйся для вялікага фіналу. Клас. Я яшчэ бачыла там Наджум. Наджума гэта таксама гэта дзяўчынка, якая таксама жыве ў лесе разам са сваім бацькам і таксама не дужа любіць камунікаваць з іншымі выходзіць. Але я была б рада стаць яе сяброўкай. О, вітанкі! Як добра, што ты становішся сапраўднай часткай кілімы. Не той, каб ты ўжо не была, проста цяпер гэта афіцыйна. Тут так ціха. Я ведаю, гэта добра, сапраўды. Ты можаш паставіць тут таксама, калі хочаш. Віншую, дарэчы. Я радая, бачыць цябе на... Я радая, што ты застаешся. Дарэчы, бачыце ў яе... Я кожны раз люблю звяртаць на гэта ўвагу, але ў яе механічная нага, таму што яна пацярпела падчас аднаго выбуху. Падчас таго выбуху загінула і маці. Яна выжыла, але засталася без нагі. І яна зрабіла гэты пратэз сабе сама. Яна накшталт вынаходцы, інжынеркі. Любіць з механікай вазіцца. А вось і там мала, яна схавалася, я нават не заўважыла адразу. Гэта тая вядзьмарка, якая не любіць выходзіць людзі, але вырашыла наведаць мою вечарыну. Вітанкі, даражэнькая, здзіўленая бачыць мяне. Я ведаю, я не заўсёды так далёка заходжу ад дома, асабліва у такія ажурненыя месцы, але я не магла не прыйсці. Я бы ніколі не прапусціла такое прадстаўленне. О, дзякуй. Аднак не дазваляй увазе ударыць табе ў галаву, маленькая ягня. Эгоізм рэдка бывае прывабным. І не трэба выглядаць як серна, якую злавілі ў святле ліхтароў. Я ўсяго толькі з цябе здзекуюся. А цяпер працягвай. Яна вось заўсёды здзекуецца. На першы погляд здавалася б такая цікавая ідэя, што вядзьмарка, якая жыве адасоблена, але яе характар пакідае жадаць лепшага. О, вось Дэлайла са сваім сынам Ауні. Ну што, вітаю, Дэлайла. Вітаю, даражэнькая. Ці не цудоўная тут атмасфера? Так прыемна бачыць, як усе збіраюцца разам, як зараз. Гэта нагадвае мне наше з Барду веселье. Нашы сем'і здзівілі нас вялікай вечарынай, зусім як гэтая. Мы спявалі, танцавалі і смеяліся ўсю ноч. Я не магла пажадаць нічога лепей.
А цяпер ідзі і павесяліся сама таксама. It's nice О, someone came to see Дэлайла me такая for a change. душэўная. If I hurry up, I can go catch some bugs. Вітанкі. Гэтае месца вялізнае. Эша ніколі не дазваляе сюды прыходзіць дзецям, акрамя цырымоніі накшталу гэтага. Так. Выдатнае месца, каб пагуляць у хованкі. Я ўжо прыгледзеў 5 выдатных месцаў, у якіх можна схавацца. У любым выпадку я спадзяюся, што ты павесяліся сёння. Еш колькі ўлезе. Take me on your next adventure. Клас. Так, што там далей? О, келлеры. Строгая бібліятэкарка. Яна таксама завісае заўсёды побач з кнігамі. Ты своечасова. Добра. Як табе ўсё, што адбываецца? Даволі ажыўлена. Так, што ж, я таксама не заўсёды прыходжу ў такія ажыўленыя месцы, але спадзяюся, варта вучыцца, як варта расслабляцца. Я не буду больш цябе затрымліваць. Спадзяюся, што ты пабачыш яшчэ... Я спадзяюся, што яшчэ пабачымся сёння. Віншую. If you want to keep chatting, try the tavern. Яна заўсёды завісае побач з кнігамі. Так, вось Хекла і Джина таксама заўсёды побач, і Джина, канешне ж, паглыбленая ў кнігі. Ну што, Хекла, спачатку з табой паразмаўляем, каб Джину не палохаць. Вітаю, чалавек, я чакала твайго прыбыцця. Моя Джина ўстала раней, чым звычайна сёння зранку. Яна настойвала, што неабходна прынарадзіцца для сённяшняй вечарыны. Ці я прынарадзілася адпаведна? Але ж яна выглядае дакладна, як звычайна. Ладно, я зараблю камплімент. Ты выглядаеш выдатна, Хекла. Выдатна. Мяне цешыць гэта чуць. Я веру, што прыйшоў час прыняць удзел у свяце. Я буду тут, калі ты хочаш мяне знайсці. Хекла такая забаўная. Яна, по-моему, адна з самых маладых роботаў, галдераў. Мясцовыя роботы называюцца галдеры. І яна такая забаўная, яна ведае значна менш, чым астатнія, і яна даволі клапатлівая. Так, ну што, Джина? Вітанкі, прабач, што я не прынарадзілася для сённяшняга свята. Ты не ведаеш, яна прыгожила. Віспесел, ты абсалютна маеш рацыю. Гэта ж не менш важна, чым прыгожацца знешне, калі не больш. Асабліва для такога свята. Так што я цалкам згодная. Мяркую, гэта нават больш значна. Тады я ёй вельмі ўдзячна. І я рада, што я сказала, што яна выглядае выдатна. Бо калі ж ты прыходжаш унутраны свет, то і на знешнім абліччы гэта адаб'ецца. Так, цяпер паразмаўляем з Джинай. Вітанкі, Інвель. Прабач, што я не прынарадзілася для твайго вялікага дня. Я сапраўды хацела, але я змарнавала за шмат часу, намагаючыся расшыфраваць некаторыя старажытныя сімвалы, што я проста забыла. Але з іншага боку, тут ёсць ежа, так, што я не прапусціла вячэру. Яна такая пантаная сваімі даследаваннямі. Добра, што ў яе ёсць Хекла, якая пра яе клапоціцца. Так, ну што, паразмаўляем з астатнімі. Сіфу, вітанкі. Дзякуй, што зрабіла значак для цішы. І вітанкі, Інвель, я правярала некаторыя
твори мистецтва, які яны тут набылі. Мушу адзначыць, я не зусім іх разумею. Просто гэта проста карціны пэўных месцаў на сцяне. Чаму бы не набыць нешта больш асаблівае на кшталт бітвы паміж дзвюма вялізнымі пачварамі. Насамрэч, мне падабаюцца пейзажы, але ладно, я прапаную ёй два ганчакі, якія выюць на луну, на месяц. Вось гэта я разумею. Што ж, я мяркую, у любым выпадку гэта лепей, чым голыя сцены. І ў любым выпадку гэта не мой дом. Let's grab some drinks later. Можа, яна цяпер павесіць сабе на сцяну карціну з ганчакамі, якія выйдуць на месяц. Так, тут з Наджумой ўжо павіталіся. Дарэчы, мне вельмі падабаецца стыль мэблі тут, і я намагаюся для сябе такія зрабіць, такую мэблю. Класна, гэта стыль званочка называецца. Элоиза такая класная, я думала яе взять зрабіць сваім шэпам, бо яна прикольная, але падчас свайго квесту яна мяне падманула, і калі шчыра, я пакрыўдзілася. Я не хачу, каб мой шэп гэта на кшталт настаўніка ці настаўніцы, якія вітаюць цябе у супольнасці. Вось. Ну і як бы ты становішся афіцыйна часткай супольнасці, калі знаходзіш сабе шэпа. Вось. Ну і таму яна не стала маім шэпам. Так, Інвель, я не бачыла, што ты ўжо тут. Я даследавала гэтыя дзверы, разумееш, жудасна падазроныя, каб проста тут быць зачыненымі. Я не бачыла, каб хтосьці ўваходзіў або выходзіў. Магчыма, гэта кухня. Кухня, так, гэта... Ты маеш рацыю. Я чула, што шэф-повар Эшы Эмза нядаўна выйшаў. Але куды ён пайшоў тады? Калі я даведаюся наконт праўды сёння, я табе распавяду. Трэба будзе завітаць да яе потым, спытаць, ці не даведалася яна, праўда? Наё, мясцовы каўбой. На кшталт мясцовая хімба, вось. Каму падабаецца хімба, ён мусіць спадабацца. Інвель, віншую з тым, што ты тут жывеш. Я маю на ўвазе, што гэта ўсё афіцыйна, ўсё такое. Так што хуткае пытанне. Што такое Рэмі-Лэд? Што? Эша згадывала нешта на кшталт ежы, якую яны набылі, і яна сказала, што там ёсць смажаная чапа з Рэмі-Лэд. Я не маю аніякага ўяўлення. Што ж, тады нас двое. У любым выпадку ідзі паеш чагосьці перад тым, як яна скончыць. Дзякуй. Окей, ладно. Што там за Рэмі-Лэд? Ажно цікава стала. Так. Можна запусціць феерверк? Вау! І гэты феерверк у гонар мяне, правда, нічога не бачна. Напэўна, яно мусіць быць бачна пры больш высокіх наладах графікі. Мармелад зроблены Рэмі? Цікавая думка. Ці ёсць тут нехта Рэмі? Мабыць, ёсць, я не ведаю. Окей.
цікава. Так што ж такое гэта смажаная чапа з рэмілет? Трэба пашукаць. А калі гэта смажаная чапа, то гэта мусіць быць сярод першых страў. А першая страва у нас тут. І смажаная чапа выглядае больш за ўсё падобна на гэта першае. Але яно не паказвае, як яно называецца. Ну ладно. Ну, пад'ела трошки. А вось Ціша, моя дорогая Ціша, вітаю тебе. Вау, дык вось як выглядаюць цырымоніі прыняцця ў кіліме. А ты не мела сваю? Не. Мы з Рэтам паходзім з горада Бахары, так што мы мелі свае там. Яна была выдатнай, але герцагіня не пускала, яна не праводзіла яна у сваім двары. Ці нават яна нават не наведала гэтую цырымонію. І не той, каб я чакала, што яна наведае. Але глядзі, сёння ўсе тут, і яны ўсе твае сябры. Жыццё ў маленькім мястэчку сапраўды цудоўнае, ці не так? О, Ціша, я цалкам згодная. Яны з Рэтам гарадскія, гэта брат і сястра. Ось. І яны не нарадзіліся тут, як і Сіфу з Хасенам, дарэчы. Так, Рэт, ну што? Так, зараз ось потрапіла. Што ж, хто гэта тут? Новая любімая асоба ў кіліме. Пасля мяне, канешне. Сур'ёзна, хаця усе цябе хваляць, і ты амаль што свецішся. Калі б я не быў такі чароўны сам па сабе, я бы табе зайздросціў. Што ж, я, пэўна, перамагу ў спаборніцтве ў папулярнасці. Што ж, некаторыя людзі проста не разумеюць мой падыход. Складана быць настолькі прыгожым. У любым выпадку, ідзі павесяліся. Пераканайся, што ты спыніся каля стала з супам. Там цэлы стол. Про аднаго толькі супу. Я не люблю суп, але каб яму трошки паліслівіць, ладно, я нешта з'ем. Вось гэта выглядае як суп-пюрэ. Супы-пюрэ я люблю, таму я возьму порцію. О, Джел. Мясцовая модельер. Даволі чулівая, на кшталт Ема. Сёння значна лепей, так? Што гэта? Дэкарацыі, так як я перапрацаваў іх на свой густ. Ты зрабіў што? Не трэба выглядаць так здзіўлена. Яны былі, гэта былі проста невялічкія напрацоўкі. Апошнія штыхі, калі хочаш сказаць. Я не стрымаўся. Калі нешта не на сваім месцы, мне трэба проста паставіць гэта туды, дзе яно належыць. Ён усё крытыкуе і ўсё намагаецца зрабіць больш прыгожым. А вунь Тау з Хасенам. Хасен таксама хаваецца. Тау, вітанкі. Тау ліжа тваю далонь. Гэта зразумела, што ён дае зразумець, што ён табой ганарыцца. Не люблю суп, нешта на хайтамаўскім. Ось, сапраўды, я калі яшчэ гуляла я і зараз гуляю, просто не стрымлю. Я заўсёды казала, што так, гэта наша агульная з хайтамам рыса, што мы не любім суп. І ён проста геній у тым плане, што яго асаблівая страва гэта зрабіць з супу не суп.
Дарэчы, аднойчы я таксама зрабіла з супу не суп, я зрабіла з супу рагу, таму што я паставіла яго варыць і забыла пра яго. У выніку ўся вада выкіпела і, ведаеце, атрымалася даволі смачная рагу. І мне асабіста яно падабалася значна больш, таму што гэта быў не суп. Так што у гэтым плане я альхай там кіне. У плане любимых страваў. Так. Наконт супу. Або гэта значыць, што ты проліла трошки супу на сваю далонь. А калі падумаць, то чаму бы і не тое, не тое. Бактау вылезла ў мне далонь, таму што я аблілася супом. Окей. Цікава, а калі ты не пакаштуеш суп, то ці будзе такі каментар на конт? Так, ну што, Тау, цяпер празмаля з тым гаспадаром, толькі спачатку запушчу феерверк і... Не, амаль не бачна таксама. Ну ладно. Вітанкі, Хася. Ты тут. Я меў свае чаканні наконт цябе спярша, але мяркую, што я не супраць таго, каб ты далучылася да нашай вёскі. Ах ты, ганарлівы хлапчук, ты яшчэ будзеш вырашаць, ці вартая, ці не. Быць афіцыйным чальцом — гэта сама па сабе адказнасць, і не ўспрымай яе занадта лёгка. Ну вось ён нагадвае заўсёды пра адказнасць. Ну вось у гэтым плане я яго паважаю. Ён быў адзін з варыянтаў, каб стаць маім шэпам. Але, на мой погляд, ён трошки яшчэ занадта юны і гарачны для гэтага. Паглядзіце, які ён прыгожанькі. Вось цяпер, калі тут лепшыя тэкстуры. Божа, на чаму я раней не здагадалася палепшыць толькі тэкстуры? Ах, пале неймаверна прыгожая. Опа, Кіньята, вітаначка, Кіньята. Добра, што ты тут. Як ты думаеш, што дражэй? Макароны або філе мігнольна? А чаму ты пытаешся? Намагаюся вырашыць, што больш расстроіць маю маці, калі я з'ем 12 порцый. Можа, з'еш больш макаронь? Ну, макароны, якія макароны, якія пірожныя. Бачыш, вось чаму я цябе спытала. Ты маеш рацыю. Дзякуй. Окей. Яна нібыта дарослая, але паводзіць сябе як падлетак. Нават Наджума, якая сапраўдная падлетка, яна не настолькі, як бы сказаць, не настолькі по-бунтарску сябе паводзіць. Вось і Ходары, бацька той самай Наджумы, пра якую я толькі што гаварыла. Я нават не магу пачуць свае думкі з усім гэтым шумам. Так. Не дуже любіш вечарынкі, так? Ніколі не любіў. Апошняя, на якую я прыйшоў, была маё ўласнае вяселле. І нават там мне было не дуже утульна. Але мне прыемна, што ты прыйшоў. Канешне. Ён не дуже разгаворны. Цікава будзе яго зарамансіць калі-небудзь. Дарэчы, дадалі адносна нядаўна магчымасць яго рамансіць, але я не гатовая стаць прыемнай маці для Наджумы. Так што, напэўна, калі-небудзь у далёкай будучыні. Эйнар, ну, канешне, ён стаіць каля вадаём. Дарэчы, калі туды зайсці, ці ўтонь? Не ўтонеш? Ух ты, нават не гледзячы на тое, што там глыбока. Так, я вырашыла утапіцца на ўласнай вечарыне.
Ні, я просто вирішила перевірити, наскільки там глибоко. Ейнар, ти намагаєшся трибалити? Вітаю, Інвіль. Я прийшов до важного питання. Скажи мені, а що значить, коли хтось каже, що місце вибітне? Як ти думаєш, що це значить? Вибітне – гэта синонім да выбуховага. Гэта значыць, што цырымонія збіраецца выбухнуць? Сур'ёзна? Ну, я бачыла тут фейерверкі. Што ж, мяркую, выбітнае гэта выбуховае ў добрым сэнсе. Я не только часто наведваю такія зборы такого кшталту, але калі наведваю, мне даводзіцца чуць шмат цікавых рэчаў. Вывучаць новыя словы і фразы вельмі цешыць маю еднасць. Окей. Добренько. Так, з кім я яшчэ не паразмаўляла? Эшы, ну, канешне, з Эшы не паразмаўляла. Яшчэ там ёсць Барду. Давайте спачатку да Барду завітаем. Што ж, ты сапраўды ўразіла некаторых. Гэта адна з найлепшых цырымоній прыняцця, які я наведваў. Ты сабрала ўсё мястэчка на сваю цырымонію. Можна сказаць, што ты та яшчэ шышка. Ладно, я намагалася адаптаваць ягоныя каламбуры. І не кажы Далайлі, але ежа тут амаль такая ж добрая, як яна робіць. Што ж, твой сакрэт у бяспецы са мной. Дзякуй, Інвіль. Так, ён зноўку выдаў нейкі каламбур. Разумееш, як броккалі, і я і адрэзаў частку. Брок. Ён маў на ўвазе бро. Ну ладно. Так, Эшы, дзякуй, што прывяла мяне. Чаму ты не знойдзеш свайго шэпа? Добра, я не буду больш да цябе чапляцца. Так, мой шэп стаіць тут, я да яго падыду апошнюю чаргу, таму што спачатку хачу паразмаўляць з усімі. Ашура. Вось і чалавек часу. Чалавек гадзіны, дакладней. Ці чалавек бягучага часу. Окей. Рада цябе бачыць. Напоі зараз за кошт сёння вечара за кошт таверны, так што не хвалюйся. Проста засяродся на тым, каб атрымаць асалоду. Прайшло шмат часу, як мы апошні раз мелі магчымасць святкаваць. А ты сёння працуеш? Можна сказаць, гэта ўжо стала маёй звычкай, га? Але не хвалюйся. Я пераканаюся, што ўсё праходзіць гладка. Ты добра бавіш час, так? Ты заслужыла гэта, я табой ганаруся. Ён жа быў адным з першых, хто мяне павітаў. Джына, калі я з'явілася ў кіліме, яна адразу накіравала мяне да Ашуры. Ашура, таму што ён валодае тавернай, і яна думала, што мне ж трэба недзе жыць, і ён можа здаць мне пакой. Але вольных пакояў тады не было, і ён накіраваў мяне да Ходары, да ўчастку, які ён расчышчаў, і тады ўжо Ходары арганізаваў усё, каб я змагла на тым участку пасяліцца. Там, дзе мой дом. Так, не ўсе завіталі, дарэчы. Не завітала Собіра. Але мяркуюць, проста гэты квест быў разлічаны на праходжанне да таго, як увялі Собіру ў гульню, таму яна
яна тут не ўдзельнічае. Ну ладно. Што ж, здаецца, цяпер я паразмаўляла з усімі. Так, не бачу нікога, з кім я яшчэ не паразмаўляла, таму запушу феерверк. Ну, трошачкі бачна, пару іскарак, але все. Ну і тады прыйшоў час паразмаўляць з Шэйні. Dragon smiles on us today. Мне якраз было цікава, калі ты прыйдзеш. Вау, якія прыгожыя ўзоры на яго адзенні. Як яно ўсё цудоўна выглядае цяпер, калі я трошачкі палепшыла графіку. Мне часта даводзіцца бачыць, каб кіліма сабралася ў адным месцы. Мяне гэта вельмі цешыць бачыць. Я рада, што ты таксама прыйшоў. Я бы не прапусціў сённяшнюю цырымонію. Я бы прапусціў сённяшнюю цырымонію толькі ў тым выпадку, калі бы сам Маджа мяне прызваў. Маджа гэта так завуць смока, які накшталт боства для мясцовых эльфаў. Яны завуць сябе маджыры, як бы дзеці Маджы. Ось. Ты прынесла шмат радасці у гэтую вёску, маё дзіця. Сёння вечары дазволь сабе паўдзельнічаць у гэтым шчасці, якое ты стварыла. Ён такі ўрачысты, якога добрага шэпа я сабе абрала. Усё ж такі ён мясцовы духоўны лідар, і прыемна мець такога ў якасці ўласнага настаўніка. Калі ты будзеш гатовая працягнуць з цырымоніяй, мяркую, Эшы правядзе наступную частку. Што ж, цяпер трэба звярнуцца да Эшы. Мне здаецца, ці неба трошкі пасвятлела. Бо гэтая цырымонія ажно да самай раніцы. Ажно да самага ранку. Бачыце, тут у фантане плавае жабка. Дарэчы, я заўважыла, што у фантанах у гульні час ад часу, не заўсёды, а толькі час ад часу можна убачыць, як плаваюць нейкія цацкі. Я бачыла ўжо дакладна, прычым на стрыме паказвала Фенікса. Плавала цацка Фенікса, а цяпер плавае цацка жабкі. Забаўна. Ну што ж, Эшы, так запушу яшчэ адзін феерверк. І нічога не бачна. На што я спадзяюся. Ну што ж, Эшы, што ж, ты сабрала вялікі натоўп. І калі ты гатова, і тады ты гатовая да наступнай часткі цырымоніі, так? Што ж, я гатовая, я з усімі паразмаўляла. У такім выпадку усім супакоіцца. Кенлі, апусці талерку. Я маю гонар, як магістратка вёскі Кіліма, павітаць кагосьці новага ў нашай спольнасці. Інвіль, ты прайшла... Так... Ты прайшла па слядах нашых продкаў, вывучыла нашыя шляхі, паказала сваю адданасць, сваю дабрыню і сваю прысвечанасць да квітнення кожнага вяскоўца. Тады ёсць адно пытанне, якое я мушу задаць. Ці прымеш ты вёску Кіліма як свой новы дом? Так, я прыму. Тады я маю... Тады для мяне будзе радасцю прадставіць... падарыць табе вянок, сплецены з раслін, якія растуць толькі ў нашай прекраснай даліне. Няхай ён заўсёды нагадвае табе пра гэты дзень, і таксама як і пра абяцанні, якія ты зрабіла тут. Я вітаю цябе, Інвіль, як афіцыйную жыхарку вёскі Кіліма. Вау!
Як гэта было ўрачыста. Дзякуй яшчэ. Кат-сцэна, кат-сцэна. Клас. Можа, зараз будзе прыгожыя феерверк, калі іх запускае Наджума. Так, прыгожыя. Нават яшчэ задаволеная. Вітаем дома. Клас, якая прыгажосць. Яна настолькі утульна атрымалася, настолькі прыгожа. Ай, у мяне ж на мурашкі па скуры. Наколькі яна крута атрымалася. Я не звітала да Элаізы, каб спытаць, ці не разгадала яна таямніцу тых дзвярэй. Але ладно, яно таго было варта. О, як крута. Бажахна, як усе было прыгожа. Вельмі прыемна. Наколькі ж яно утульна, наколькі яно сардэчнае і цёплае атрымалася. Дарэчы, калі ўваходзіш у гэтую гульню, таксама яна вітае цябе, як вітаем дома. Так, цяпер наконт вянку. Вянка, вось ён. Гэта вясновы вянок прыняцця. Я ўжо пачытала, што ў залежнасці ад таго, які ў цябе характар, у мяне характар воднага тыпу, табе дадуць вянкі адпаведна з гэтым. І вясновы адпавядае стыхіі вады. Вось як я напісаны вянок для тых, чые думкі ідуць так жа глыбока, як і акіян. Атрыманы ў якасці падарунка ад Эшы падчас цырымоніі прыняцця. І, дарэчы, цікава, што звычайна, напрыклад, у рэлігіі Віка вада асацыюецца з восенню, але тут вада асацыюецца з вясной. Так, я хачу яго павесіць прямо вось на самае бачнае месца. Вось які ён прыгожы, проста неймаверна прыгожы. Я вельмі люблю стыхію вады. І вось ён ачмурэна прыгожа, і я ўжо паглядзела астатніе, і ён мне спадабаўся больш за ўсіх. Клас, проста неймаверная прыгажосць. Супер. Вось. Для вогненнага тыпу там летні вянок, для восеньскага, для паветранага тыпу і зімовы для землянога, калі нічога не блытаю. Што ж, вельмі прыемна. І таксама павешу каля свайго ложка. У мяне ўжо меч вісіць каля ложка, а таксама павешу, так, куды павесіць фотаздымак цішы. Вось. Ну, няхай тут вісіць. Ён якраз будзе побач з куфрыкам, які яна мне падарыла. Вось ён, такі зелёны куфрык. Прыгожая. Што ж, цяпер я афіцыйна частка вёскі Кіліма. Шмрэць, так прыемна. Клас. Гэта было проста цудоўна, ачмурэна. Што ж, тады, што у нас ёсць? Тады мне, атрымліваецца, трэба пачакаць вось наконт гэтага і, відаць, відаць, гэта будзе не зараз. Ну, ладно. Тады, атрымліваецца, шкада, конечно, скончваць стрым зараз, хаця нота такая ўрачыстая. Таму давайте зробім яшчэ што-небудзь, які-небудзь квест. Напрыклад, так, напрыклад, Элаіза хоча, каб я сабрала 5 штук
незвичайних риб зоркової якості. Елоїза, ти не очмурела. Так. А можна так само... Можна, наприклад, пройти квест этого Арета. Отлично. Порозмовляти з Наджумою. Ну, давайте тоді порозмовляємо ось... Зробимо трошки квестів у Бахари Бей. Тоді... Ось, ну, тому що іначе і стрім отримається зовсім коротким, бо раз уже почала, то треба пригодничати вже як повновартісна частка кіліми. Все, шмирець, ой, клас. Наколькі ж гэта было пригоже, я у захопленні. Калі шчыра не чакала, што там будзе аж кат-сцэна, і я вельмі радая, што я палепшыла якасць графікі менавіта сёння, каб гэтая кат-сцэна была прыгажэйшая. Вітанкі багіла, каліжанка паспалюніча. А ты ж, дарэчы, калі я правільна разгледзела, ты ж была просто котачка, то бок ты нікога не спальвала. Ось, багема, вітаначкі, дзякуй, што світала, правда, ты зараз прапусціла вельмі прыгожую, просто ачмарена прыгожую кат-сцэну. Ось, як мяне афіцыйна ўжо павіталі як частка вёскі Кіліма. Ось. Было вельмі прыгожа. Зараз... Ну, насамрэч, багема, я б не стала спальваць чараўніц, я б за яе заступілася, але, ну, допустим, я была акторкай. Акторка, якая здымалася ў гэтым кліпе. Ты трымала курысу? А мне падалося наадварот, што курыса цябе трымала. Ну ладно, просто, магчыма, я неправільна зразумела подпіс. Чапа, бачылі, вось чапа, яна просто ў мяне ўрэзалася і збіла. Ну што ж гэта такое? Як панеза павырашыла, так і сталася. Ну так, на ўсё воля аўтаркі. Што там? Ух ты, мне здаецца, там нейкая цікавая расінка расце. А не, падалося. Эх, ну ладно. Так, Наджума. Гляджу на мапе, дзе там Наджума на сваім звычайным месцы, а тут мне трэба знайсці... Нешта знайсці. Окей. Можна было б телепортнуцца, конечно, але ладно. Іду пехатой тады заодно позбіраю ресурсы. Ачмураць. Я ўсё яшчэ пад уражаннем ад кат-сцэны. Яна была настолькі утульнай. Просто чароўна. Ну, ўсё ж такі аўтары гэтай гульні бачылі, што яны робяць сваю справу з любоўю. Што яны сапраўды ствараюць тую гульню, тое месца, куды будзе прыемна вяртацца як дадому. Так, руіны. О, можна, дарэчы, пазбіраць драўніну. Таксама будзе карысна. Там ці ёсць нейкія цікавыя істоты, ці ресурсы, я нічога не бачу. Можна, аднак, туды ўскараскацца вышэй, таму што звычайна цікавыя расліны растуць на верхатуры. Ой, не тое. Ух ты, я знайшла аквамарин, даволі дорогі каменчик. Паліум! Як я далі сюди скраскалася? Може, не знайшла редких рослин, зато знайшла паліум. Паліум уже всюди, до речі. Так, що тут є такого цікавого? Зараз оглядимося.
паліуму больш няма. Як шкада. Ну ладно, тоді зберемо просто камінь. Каміння у мене зараз не хапає. Не хапає каміння з того часу, як я побудувала собі альтанку у двори. Ой, мимо. О, датно, ще і золото знайшлося. Деревцо. Що ж, туди полетім до Наджуми. О, раз я зараз завітаю у печору, то можна буде там і припалити для Елоїзи, ну і для себе так само, бо мені ж треба знайти рибку. Рибку, яка ось тут водиться. Ось, я ще ніяк не виловлю потрібну рибу. Что? Давайте светлистых червяков поглядим. Ловись, рыбка великая и маленькая. Як, до речі, я принарадзілася ось у той убранню, яке я зараз, а не то, як звичайно. Бо я ж навідала власну церемонію. Хоча я принарадзілася у сподіванні, що ми з Тішею пойдемо на споткання. Але, відать, споткання все ж таки буде у наступних обновленнях. О, риба-кропля. Нарешті яни редкі, а те риба ні. Яни не лічаться редкі. А ці подивляться яни для Елоїзи? Ні, їй потрібна менавіта незвичайные и еще и зорковой якости. Ну, яна, конечно, чмурела с такими потребованиями. Ай. О, Ліара, Ханна Ліара. О, Ліара прям нагадує Mass Effect. Ух ти, який незвичайний в її поплавок. Ух ти, що за цікава риба мені на крючок трапилася. Ну, ты что за рыба такая? Ах. Ну, блин, яна со своим куфром, який ловила, яна мне закрыла эту рыбу, я не смогла ее зловить. Ну ты. Геть отсюда. Не закрывай больше куфрами мне выгляд. Вугор альбинос. И сошла. Перешкодила мне выловить эту рыбу и сошла. Да что ж такое? Так, а вугор альбинос? Не, он так само не редкий. Еще один вугор альбинос. Ну ладно, когда-нибудь придется завітати сюди і замарнувати шмат часу, каб половлювати рибу, коли потрібно. Ну, поки що завітаємо до Наджуми. Бо її батько хотів її спитати нешта на фонд динаміту. Ён знайшоў дынаміт недзе і падазраваў у гэтым Наджуму, але яна ўсё у размовах з ім стала адмаўляць, і таму ён папрасіў мяне, бо я ж з ёй трохі лепш сябрую, чым ён,
І ну, тады ён так, дзе яна? Як мне дае пайсці? А, ну магу, в прынцыпе, абысці. Я ж магу абысці, спадзяюся. Ну так, выходжу тут і іду вось так. Добренько. А, мне прыйдецца ўскараскацца, ці як? Ну ладно, знайду дарогу. Ну так вось, ён звярнуўся, каб я паразмаўляла з ёй як з сяброўкай. А не як дарослая. О, я ж магу падскочыць і паляцець потым. На гейзеры. Жух. З тымі акулярамі я, конечно, выглядала эпічна, як падскочыла. Ну, вось цяпер можна пайсці да Наджумы. Так, лепей трымаць напагатове бомбачкі для лоўлі казурак. На выпадак, калі сустрэну якусь рэдкую казурку. Ну не, той не рэдкая. Той быў проста конік. О, Наджума ўжо ў сваёй майстэрні. Ось. Я ў захапленні, я тут на стале жывода. Яна зараз выглядае так яшчэ прыгажэй. Так, трэба стаць так, каб гэтае жывода было бачна падчас нашай размовы. О, супер, выдатна стала. Прабач, я не ў гуморы, каб зараз размаўляць. Твой тата даслаў мяне. Толькі не ты. Я ўжо казала яму, што я не брала той дынаміт. У любым выпадку, што мне з яго за карысць? Я магу зрабіць маю ўласную выбухоўку любы час, як захачу. Тады куды ж падзеўся той дынаміт? Хтось яшчэ яго ўзяў, або нешта яшчэ. Ты маеш на ўвазе прывід? Менавіта. Гэта адзінае, што мае сэнс. Толькі у нас з татам ёсць ключ да як гэта завецца? Да схованкі, і мы зачыняем усю выбухоўку ў канцы дня. І няма ніякіх прыкмет узлому. Гэта пакідае толькі адзін выбар. Але адзіная рэч, якая пераканае майго тату, гэта як гэта? Гэта цвёрдыя я забыла, як гэта слово перакладаецца. Цвёрдыя доказы, вось. Ён на мяне злуецца, але калі ты знойдзеш дынаміт і прынясеш яму, магчыма, ён выслухае. Калі гэта сапраўды ўзяў прывід, я гатова пайсці ў заклад, што ты знойдзеш гэты дынаміт недзе ў шахтах. А я толькі што з шахт прыйшла. Ну добра, тады вернемся. Ну што, Наджума, можам з тобой палакаць? Тры розныя чалавекі спыталі мяне, што здарылася з маёй нагой. Чаму усе мусяць засярожвацца на гэта? Ой, прабачце, а я ж таксама засяродзілася наконт яе нагі. Упс, Наджума, ты нічога не чула. Я хачу хоць раз, каб хтосьці проста
каб хтосьці пахваліў, і наколькі моя новая нага крутая. Наджума, твоя новая нага просто цудоўная. Я і звярнула увагу, што ты выдатна яе зрабіла. Вось я табе зараз за гэта падару кавалачак жалеза. Ось, ну є справді крутая нога. У яе драўляны каточак тут стаіць. Бачыце, вон на палічцы над працоўным столом. О, гэта так міла. Супер. Мяне вельмі цешыць, што мясцовыя вельмі любяць котачак. Так, ну што, мне зноўку ў шахты тупаць. Так, я магу пайсці. Так, яна казала пра шахты, дык гэта не блізкі свет. Ладно, я тады калі сюды дабралася, я тады пашукаю тое, куды мяне дасылаў Рэд. Ось. А тады ўжо можна будзе накіравацца шукаць выбухоўку, як Наджума папрасіла. Нейкія прыгожыя казуркі. Але, па-моему, я такую ўжо лавіла. Так, трымаю на пагатове, каб лавіць казурак. А можа рыбу палавіць для Элаізы. Раз ёй так патрэбная тая рыба. Раз я ўжо сюды прыйшла. Окей, цяпер моя чарга лавіць куфры. З куфраў звычайна або мэбля, або нейкія квеставыя прадметы. Што ж, на гэты раз. О, мэбля. Даволі цікавае, дарэчы, аздабленне на сцяну. Што ж, спадзяюся, мне трапіцца нехта рэдкі, якога можна будзе адкласці, якам аддаць Элаізе. Ух ты, якая цікавая рыба. Гэта сом кілімы. І ён таксама не рэдкі. Да што ж такое? О, ладно. Пойду я ад вас. Не буду ловить рыбу. Можа, хоць казуркі якія цікавыя трапяцца. Бачу паліум. Цікавыя казуркі. А вось гэтая казурка цікавая. Ах, чапа, не поспела зловить чапу. Ладно. Магічная чапа, якая раздзяляецца на 4 чапы, і каб яе злавіць, трэба злавіць усіх 4. Або злавіць адразу. Або адразу яе стрэльніць магічнай стралой, каб яна не змагла прымяніць свае магічныя здольнасці. Трэба неяк сабрацца нашай з полкаю палі лавіць гэтых магічных істот. Опа, рэдкая трава. І яшчэ паліум. Дарэчы, мне здаецца, ці зараз гульня цемней, чым звычайна яна была ўвечары, на папярэдніх стрымах. Магчыма, я вось зараз думаю, яна была такая цёплая, таму што я спачатку гуляла на высокіх наладах графікі, і яна як бы тады робіць больш такое натуральнае асвятленне, калі ўначы атрымліваецца больш цёмна. Ну, цікавая думка. Можа, так і было. Так, а што я, власна кажучы, шукаю? Я нават не ведаю, што мне трэба тут шукаць. Па ідэі, гэта мусіць быць нейкая схованка.
А схованки тут виглядають як такі кубки галінок. До речі, на кубок галінок. Я ніяк убачила ось докладно таку ж кубку галінок, як тут у палі, звичайно, бувають, коли у їх сховані які речі. І у мене просто було помкнення, є що пошукати. Ой. Коли б я була молодейша, як дитёнок, я б докладно поспробувала у її нешта пошукати. Так, я зараз О, як яно все. Мені здається, яно буде ніде тут. Хоча за все. Тому що у руїнах же сховати нешта зручней. Так, это место там, где живет Хасян. Тут і шахта. Магчыма, в шахтах нешта сховане. Магчыма, ёсць паліум. Не, відаць, паліум сабралі. Эх, калісьці вось гэтыя шахты, гэта было адзінае месца, дзе можна было знайсці паліум, а цяпер, на шчасце, ён сустракаецца паўсюль. Пасля Скайрыма глядзела у жыцці на кветкі з думкай, якое зеле можна з іх зрабіць жыццёва, вось рэальна жыццёва, таму што Скайрым, ён жа сапраўды ён выглядае вельмі падобна да ну, карацей, вельмі натуралістычная графіка, асабліва для таго часу. І пасля яго сапраўды гэты досвед пераносіцца на рэальнае жыццё. Тому жыццёва. Цікаво. А можа яно быць там? Таксама ёсць, ну, такое мястэчка. Ось сур'ёзна, я нават не уяўляю, што шукаць. Па-моему, апошнім разам, калі мне трэба было нешта знайсці для квеста, я просто шукала, а потым адкрыла праходжанне і просто паглядзела, дзе гэта можна знайсці. Ну ладно, я паспрабую пашукаць у гэтых каля руін. Чамусь мне здаецца, што пакунак прасцей схаваць у руінах. Так, ну трэба агледзецца. Ці ёсць нешта незвычайна, падобнае да схаваных пакункаў. Ух ты, а тут нейкая пячора, я і не памятаю. Я не памятаю, каб я калісьці заходзіла ў гэтую пячору. Што за яна? Ні халеры сабе. Ага. Відаць, я нешта знайшла. Все, я знайшла. Трэба было... Вось нездарма я пайшла да руін. Тут сапраўды ёсць нейкая схованка. А гэта што такое? О, што гэта такое? Што гэта за... О, знайсці... Вы знайшлі цацачнага каточка у пячоры. Цікава, каму ён належыць. Так, зараз я туды прыбяру гэты квест, а замацую вось гэта. Хачу знайсці, каму належыць гэты каточак. Так, што тут яшчэ? Нейкія прыпасы. Як цудоўна я сюды зазіркнула. Яшчэ нейкая вялізная, гіганцкая бочка. Бутэлечкі. Туленька уладкаваліся. А гэта што? Нейкая чырвоная свечка. Цікава. Ну што ж. Ага, гэта значыць... Рэд папрасіў мяне, каб я прынесла гэта у яго схованку. Ну, файна. Але пакуль што я хачу
Так, я туди, напевно, адсюль телепортуюся до вось гэтага месца. У прынцыпе, я магу вярнуцца дадому і выйсці ось так. А, напевно, телепортуюся. Можна... Так, я, напевно, лепей зраблю, вернуся додому, тому що мені треба паскидувати речі, каб визволити інвентар і працягнути гульню тоді. Шановні, не забывайте пить водичку своечасово. Так, поскидывать. О, так. Опа. Это ну, это можно все попродавать. І рибу так само, бо яна уся не редкая. Так, а вот это у меня есть, я не памятаю, но всякий випадок покину. До речі, на контррибу. Може, у мене є некие повторки, які не шкода. Так, не. Є одна повторка, але, видать, але яна не падыць, тому что эта рыба не редкая. Ну ладно, видать, придется полевать адмыслова для Лоизы. Взять так само. Торка. Ну ладно. Тоді, напевно, займуся гэтым уже не на стрімах, каб не займаць дуже шмат часу однотипными занятками. А пойду шукать. Пойду туди шукать динаміт, який усі думають, що Наджума скрала. Ну, якось є усіх, хто має до гэтага дочинення. Ну, я так само не думаю, что Наджума такое б зробила, бо яна доволі чесна дівчинка. Это не яе духу такое проворачивать. Чапа-чапа, чап-чапа, чапа-чапа. Чапа-чапа, чапа. Опа. Видатно. Я бачу дерева. Бачу магічне дерево, і мені пофіг на все остатнє, я бягу його робити. Вельми сподіваюся, що там уже є люди, готові мені допомогти. Тому що одна я рада не дам, бо вона велика. А може й дам, бо вона не настільки велика. Не дам ради. Ладно, тоді повідомлю, значить, Flow 3 in the outskirts. Окей. Чому я не хочу? У меня мова клавиатура не английская. Ну, можна неяк позначити, сподіваюся, гэта інший бачить. О, хтось уже бежить, видатно. Супер, значить, почекаємо. Так, а что это? Это, видать, тое, что куди ми зараз пойдем на квест шукать динамит. Вітаночки. Збановські? У сенсі, а ти не білорус часом? Збановські. Хтось там прибіг і... О, Ух ти, як яны гэта робяць? У мяне так ніколі не атрымлівалася. Go for it.
Ладно, Fortress Entrance. А де гэта? А, ось тут. І значить там. Ладно, давайте зробимо уже. Ах! І там був гэты магічны. Ладно, не зловілі. І у адзіночку яго злавіць амаль немагчыма. Так, а дзе ж яны? Недзе вось тут мусіць яно быць. Можа, давайте збегаем, потым вернемся сюды. Недзе тут мусіць быць уваход. Куди там усі бягуць? Вон бачу, хтось бяжыць. Напэўна, туды. Что ж, давайте. Где же его? А, офигенно! Крутяк! Класс! Так, зараз покоцаю все. А, там только 2 древа и все. Ну ладно. 2 лепі, чим нічого. А гэта нават не рубится маленький кустик. Ну и гай, конечно. Калі мінулым разом мы з вами на стріме наткнуліся на гай, ён, конечно, был. Там было дрэваў 10, а тут всього таки 2. Что, можно посидеть, почекать? Эх, бачите, вось гэтую прыгажосць. Рогі і крыльцы. А калі рогі і крыльцы адначасова. Збегае нас. Удача, Веспесіл, дзякуй, што завітала. Было вельмі прыемна цябе бачыць. Ну, я думаю, ты немного страціш, бо тут такія невялічкія квесты засталіся. Усё асноўнае ты ўжо бачыла. Дзякуй вялікі, што завітала. І дабранач адпачні як след. Так, на. І яшчэ одна драться. Што ж, і гэта ўсё. Падзякую ўсім. Ну, а цяпер вяртаюся. Куды бегла? Ось, таму што там, пэўна, тая шахта, пра якую казала Наджума. Нават цікава, што мы там знойдзем. Цікава, ці ёсць там гэтыя... Ці сапраўды там водзяцца прывіды. Так, а гэта што за кніжачка? Осень прыходзіць зіма. Помню, што ўжо такое чыталі на стрімах. Так, луніна. Па, які матылёк. Я хочу цябе злавіць. Файно. Ну а теперь так, проверить, что это. Пусты куфар, подписаны динамит. У вас вельмі добрае прачуванне, што у ім калісьці захоўваўся динамит, але цяпер у ім нічога няма. Ладно, цяпер. Тут зачынена загадам мэра. Што ж, напэўна, нам прыйдзецца... Так,
зачинено загадам мэра, і нам патрэбна атрымаць доступ туды. Значыць, магчыма, прыйдзецца спытаць у мэра. Што ж, я думаю, Кенлі нам не адмовіць. Пагатоў мы ж ужо афіцыйна, я ж ужо афіцыйная прадстаўніца вёскі Кіліма, так што думаю, што ён мне дапаможа. Што ж, тады праз дом зноўку і вяртаюся. А можна? Можа адразу у Кіліму паспрабаваць. Ну, як бы, каб захаваць час, мінуючы дом, прабегчы. Таму што мне ўжо дастаткова манет, каб дазволіць сабе хуткае перамяшчэнне па мапе. Опа, выдатна. Так, праўда, Кенлі яшчэ спіць, і, відаць, спаць ён будзе яшчэ доўга. Ну, ладно, уловімся да яго ў пакой. Зараз 2 гадзіны ночы. Не, Кенлі любіць спаць доўга, таму ўсё ж таки прыйдзецца уламіцца ў яго дому. Вось, дарэчы, тое месца, дзе мы святкавалі. Ось, пазнаеце? Стоп, Кенлі, ён нібыта спіць, але чаму ён... Ён жа на мапе пазначаны, нібыта ён спіць, але ён знаходзіцца тут. Ладно. Have you seen my hat? Рада бачыць, што ты насалоджваешся сваім жыццём у Кіліме. Мне патрэбны ключ да паўночнай шахты. О, боже Хнач, на што табе нешта такое? Там даволі небяспечна, ці ведаеш? Я нешта шукаю. Што ж, ты не знайдзеш гэта ў шахтах. Мы зачынілі іх пасля жудаснага здарэння ў пячорах. Я мяркую, што ты ўжо паказала, як ты працуеш у шахтах, аднак. Што ж, ну я магу даць табе ключ. Толькі ніколі не расказвай, што я даў яго табе, добра? І беражы сябе, ладно? Калі ласка. Што ж, выдатна? Толькі чаму ж ён не спіць? Чаму ён мяне тут чакаў? Дарэчы, а калі пагрукацца ў яго на пакой, ці будзе ён там жа? Так, ну-ка. Гэта пакой Кіньяты. Гэта пакой Эшы. Дзе тады спіць ён? Гэта ж нібыта ягоны пакой, але ж сюды можна проста ўваходзіць, нават дзверы не зачынены. Бедны Кенлі, у яго што няма уласнага пакоя. Кіньята. Там Кіньята. Я падабаю раніцы, паскольку гэта адзін час, калі маці няма дома. Я магу гэта хвілінка, каб уздыхнуць, ведаеш? Спадзяюся, яны калі-небудзь пасябруюць. Так, а што мне? Так. Магчыма, гульня мне прапануе зэйкі, як удара коткі, вось гэтай цацачнага каточка, якога я знайшла. Так, але... Ну, у любым выпадку, нават калі зэкі зараз спіць, я магу завітаць у ягонае сховішча, каб пакінуць там тыя пакункі, што я здабыла. Адкуль жа лепей увайсці? Напэўна, лепей... так. Калі гэта сховішча, то значыць, адсюль будзе хутчэй. Вітанкі, Ашура. Толькі мне патрэбны тваё сховішча. Вось ты. Ред, вітаю. Ты якраз адтуль выйшаў, а я нясу твае пакункі. Ці не твае, ці зэкі. Ну. І дзе ж гэта? Ага. Вось тут іх трэба пакінуць, так? Ну вось тут пазначанае месца, дзе іх трэба пакінуць.
Што ж, і цяпер мне трэба ісці за рэтам. Ну ладно. Зараз пойдзем за рэтам. Рэд. Ага, вось ён пайшоў прымаць сваю змену. I like you more than soup. Окей. I wish I could fit you in my soup flask. Oh, wait, that's creepy. І куди мені треба за ім пайсці? Так, зайки тут, а тут... Ну ладно, напевно, прийдеться вернуться в Бахари. Паглядзі, які класныя, у кагосьці ўжо ёсць гэтыя акуляры, як у мяне, і ва ўсіх такія ж фрызуры, як я люблю. О, якая папулярная фрызура. Правда, я зараз змяніла я трошки, таму што яна трошки тырчала ва ўсе бакі пад кепкай і у капелюш не ўлазіла. Таму я зараз трошки іншую фрызуру паставіла. Што ж, можна завітаць у крамку да зэкі. Ось па гэтыя пашчаслівыя коробачкі. Нешта купіць. Чаго ў мяне няма? Напэўна, масла набуду, каб было з чаго гатаваць. Так, а што я, дарэчы, выцягну з гэтых пакоў? Гэта ў мяне... О! І яшчэ некалькі адзінак масла. 5 штук. Выдатна, закупілася маслом як след. Так, ну што, завітаем да зайкі? Тым больш, што ён жа ўжо даў мне доступ у свой пакой. 5 гадзін раніца, Келлер ўжо працуе, спадзяючыся, што хтосьці прыйдзе ў бібліятэку ў такую раннюю гадзіну. Іншыя фрызуры нейкія падчас праходу. Калі шчыра, я не бачыла. Падчас праходжання дакладна няма нейкіх новых. І я не памятаю, каб былі... Зараз можна паглядзець, дарэчы. Ёсць не зусім фрызуры, а ўпрыгожанні. Упрыгожанні для валасоў. Вось, напрыклад, тут. Гэта ж, не фрызура, гэта капелюш. Тебе фрызура застаецца тая ж самая, толькі наверх капелюш надзяваецца. Зараз пашукаю, можа... або вось гэта, можна умоўна, можна палічыць гэта як за новую фрызуру. Ось, як так. Што яшчэ? Але, па-моему, новых, акрамя тых, я не бачыла. Так, вось, напрыклад. Таксама фрызура. Як бы валасы забраныя пад гэты чэпчык. Нешта такое. Ось. Магчыма, яны потым дададуць, таму што гульня актыўна развіваецца і распрацоўшчыкі пастаянна дадаюць нешта новае, але вось пакуль фрызуры, гэта фрызуры, а не галоўныя ўборы, яны абмежаваныя тым, што ёсць падчас стварэння персанажа. Або вось гэта. Гэта дакладна новая фрызура. Ось. Накшталт такога, што там яшчэ ёсць. Так. Здаецца, больш нічога такого. Вось гэта капелюшык. Здаецца, ўсё. Окей, не так. Зайкі ўсе яшчэ не прачнуўся. Таму зараз увалімся да яго пакой. І танкі, зайкі. А што вот такое у тебе? Гэта, відаць, з мінулого квеста. Куды ты пайшоў? Што за дзень? Не просто дзень, але твой дзень. А ці гэта твоя цацка? Святая маці Макерель. Дзе ты знайшла гэта дзіця?
А дзе ты думаеш, я знайшла гэта? Маё месца для даставак у Бахары? Не можа быць, што яна знайшла маё месца для даставак. Дай мне здагадацца, гэта наконт тваёй маці зноўку? Гэта містер Снакербаттер. Ён ён быў маей любімай цацкай для жавання з таго часу, як я быў кацянём. Але ніхто больш не мог пакінуць яе, акрамя мяне або маёй маці. Не хачу пытацца, але звычайна, калі яна пакідае мне падарункі накшталт гэтых, яна таксама пакідае ліст. Ён, магчыма, патрапіў у мора. Ты хочаш, калі... хочаш паглядзець, ці зможаш ты вылавіць яго для мяне? Калі ты гэта зробіш, цябе чакае Talk ўзнагарода. to you later. Окей, значыць, мне трэба яшчэ рыбаліць, каб... каб вылавіць для яго... гэты ліст. Зноў рыбалка. Мне, конечно, казалі, што я рыбалю добра, але гэта шчыра не вельмі люблю рыбаліць. Таму што яно патрабуе шмат цярпення, увагі. А мне не хапае цярпення, увагі. Так, значыць, мне... значыць, усё астатняе, і мяне чакае у Бахары Бэй. Так, я, напэўна, перамяшчуся хуценька з дапамогай тэлепорта і буду вырашаць тыя квесты, у які ўвязалася. Вёска паціху прачынаецца. Ой, якое тут усё цудоўнае зранку. Такое прямо вельмі атмасфернае. Я так люблю атмасферу ў гэтай гульні, вось асабліва ранак, калі ўсё прачынаецца, яшчэ ніхто не працуе, ну, акрамя Ауні, напэўна, ці Келлеры. А Келлер увогуле хоць калі-небудзь выходзіць са сваёй бібліятэкі? Ніколі не бачыла, каб яна была недзе акрамя... Ну, вось, акрамя вечарын. О, ціша ідзе па... Вось, бачыце тое... Вось, я зараз гляджу ў брамы, там такое вялікае дрэва, і ціша любіць зранку бавіць там час. Ну, а мяне шлях вядзе у Бахары Бэй. Што ж... Нават цікава, ці калі я зараз пайду рыбаліць, змагу я вылавіць ліст. Вось гэты. Давай, чапа-чапа. Чапа-чапа. Давай, чапа. Не здавайся. Зможеш згрузіць локацію. Так. Так, што у нас тут? Увайсці у шахту. Вылавіць ліст зайкі, гэта нават пазначана дзе канкрэтна. І так, мне, конечно, сказалі следаваць за рэтам, але куды? Ну ладно. Ладно, тады, напэўна, пайду да шахты, калі ўжо маркер тая ёсць. І так, магчыма, мне ёсць нейкія пазнакі наконт зайкі. Так. То бок проста пазначана, што трэба вылавіць. Магчыма, трэба парыбаліць недзе непадалёк адтуль. То бок, так, вось тут. Вось тут я знайшла гэта. І, магчыма, трэба парыбаліць недзе тут. Ну ладно, паспрабуем потым. Можа быць. Ну, а пачнем з шахты. Цікава, дарэчы, каму належаць вось гэтыя маленькія дамкі, якія тут там раскіданыя. Так. Просто камень, железо. Эх, я спадзявалася, што знайду паліум.
Так, а что там за познака ў паветры вісіць? Што гэта за казурка тут ляціць? А, не, звычайная цикада. Так, нейкая познака. А куды ж тая познака вядзе? Ці там планівае дрэва ёсць? Вось яно непадалёк. Можа наведацца туды? Паглядзець, што там. А, вон яно. А, напэўна, гэта паліум. Ну, добра, паліум таксама файна. Ці змагу сюды ўскраскацца? Ускраскаюся. Ha! Хочаш пачакаць іншых? Прынцэса Вамбар. Ну ладно, няхай здабываюць яны гэта паліум, я пакуль паздабываю жалеза непадалёк. Эх, яшчэ засталіся тут ветлівыя людзі, якія паказваюць, што нідзе ёсць паліум перад тым, як яго здабываць. Ага, выдатна, яны ўжо здабываюць, так што... Выдатна, і мне далі ўзнагароду за здабычу металу разам. Што ж, я ж пагляджу, ці ёсць тут... у сэнсе, дзе яшчэ 3? Дзе яшчэ 3? Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я пропустила паліум. Зараз пайду навёрстваць. Як цудоўна, што яна не здабыла ўсё самастойна, а показала вось як трэба. А дзе там яшчэ 3? Ага, так. Ага. Ай, ладно, тады... У прынцыпе, паліуму у мяне дастаткова, і ён з'яўляецца не так рэдка, як гэтыя дрэвы. Таму, напэўна, я... Няхай ўжо самі без мяне здабываюць. Ось. А я пайду ў шахту. Паглядзім, што там. І ці сапраўды там водзяцца прывіды. Ага, а вон і дынаміт прямо адразу. Дынаміт. І ўсё? А дзе прывіды? Дзе прывіды? Дзе мае прывіды? І гэта ўсё такая маленькая шахта. Такая малюпасенькая пячорка. Нават не цікава. Я думала, там будзе нешта такое, ну, можа, не як гэтыя, не як шахты Павлоў. Ось, ну, але хаця б трошки больш вялікая. Ну, ладно. Ну, затое адразу знайшлі дынаміт. Што ж, зноўку пойдзем так, ці можа прайсці нейкім іншым шляхам? Можна... О, калі я прайду наскрозь вось тут і выйду вось тут, то якраз патраплю да Ходры. Выдатна. Або ён зараз ідзе на шахт, а не, ён ідзе дадому.
Значить, треба йти до ягонага дома. Так, що тут цікаво? О, які краби. Такі у мене есть. Плёх-плёх-плёх по воде. Так, а где ж тут выход? Там же нема выхода, коли не помиляюсь. Придется праз печору йти. Так, ну, по-моему, а може і ёсць. Зараз паспрабую падняцца. Калі там туды вядзе сцяжына, то магчыма там ёсць нейкі. А можа і няма. Так. Не, віддать тут нема ўсё ж таки праходу. Не. Придется в печоры вести. Все бягуць, а ці не попали мне на бягуць? Ага. Видать, все ж таки попали. Ну ладно. Так, тут же есть выход з печори нейкі іншыя, які... Так, ось з гэтага я выйшла мінулым разам, а тут же ёсць яшчэ выхад вон туды, калі не памыляюся. Вось ён. Супер. Якія класныя пячоры зробленыя. Шыкоўная лакацыя, у якой можна заблукаць, але шыкоўная. Ну, адно іншаму не замінае. Але я ўжо некепска так арыентуюся в тых пячорах, бо на пачатку гульні я там толькі рабіла, што блукала. Так, ходары. Заспела яго дома, выдатна. А не, ўжо не зусім дома. Ён ўжо дома пабыў і пайшоў кудысьці яшчэ. Ну што, я прынесла твой дынаміт. Што? Дзе ты яго знайшла? У старой зачыненай частцы шахт. Гэтае месца было зачыненае з таго часу, што ж, няма ніякай магчымасці, каб Наджума атрымала ключ. І няма... І не можа быць, што яна прыйдзе туды зноў, нават калі яна схадзіла. Што ж, мне лепей паразмаўляць з Наджумай. Дзякуй, што расплюшчыла мне вочы на тое, наколькі я быў парты. Я не настолькі блізкі з большасцю мясцовых, але ты нічога такая. Што ж, мяркую, гэта яго найлепшы камплімент, які ён можа даць. І таксама ён даў ключ ад свайго пакоя, таму давайте завітаем, паглядзім, які яго пакой. Так, значыць, вось ходары. Пакой ходары. Што ж, ну ён даволі сціплы, як і астатняя частка. На што яму столькі вочак тут? Вау. Нейкія чарцяжы. О, зноўку нешта, што можна пачытаць. О, гэта рэцэпт. Клас. Круто. Знайшла рэцэпт. Яшчэ бачыце гэтая драўляная котачка, як у Наджумы у майстэрні. Клас. Так, звычайна у пакоях персонажаў. О, тут гэтыя ракушкі ляжаць і таксама злітак паліума. Гэта робат-вавёрка? Ці робат-чапа? Клас, цікава.
Так само така ж жыода, як у Наджумы, а таксама паўмёртвая расліна. Ну, я б здзівілася, калі б Ходары ўмеў даглядаць расліны. Ну што ж, класна, завіталі. І, звычайна, у такіх пакоях ёсць нейкія дзённікі, у якіх можна пачытаць нешта пра персанажаў, але тут, відаць, нічога такога, таму... Ну, акрамя рэцэпту. Ну што ж, рэцэпт таксама не кепска. Можа, нават паспрабуем прыгатаваць гэтую страву, калі будуць патрэбныя інгрэдыенты. Ну што ж, з гэтым мы разабраліся, дапамаглі вырашыць гэту справу. Так, на пакой Наджумы я пакуль не магу патрапіць. Так, гэта што? Гэта таксама рэцэпт. А гэта што такое? Трагічна пустая палічка для спецый знаходзіцца на кухні Павелаў. Гэта іх прозвішча, я так разумею, Ходары і Наджумы. Так, нечага там не хапае. Так, і што? Куды мне прапануюць накіравацца? Мяркую, мне прапануюць вярнуцца ў Кіліму. Што ж, ну, напэўна, куды мне і трэба. А наконт зэкі, я тады, напэўна, зараз паспрабую парыбаліць у тым месцы, дзе знайшла ягоную цацку. І тады, ну, паглядзім. Ух ты, багоўка! Лавіць багоўку, лавіць багоўку. Клас. Датна. Так, зараз это мне так, мне бегчы ў тым напрамку. Паспрабую нешта плавіць у тым вадаёме. Непадалёк ад другі, дзе я знайшла. Бягіце, чапы! Так, я ж непадалёк. Лепей спраўдзіцца з мапай, каб не заблукаць. Так, трэба сюды павярнуць. Правда, я не пэўнена, што ў гэтых вадаёмах атрымаецца парыбаліць. Бо яны вельмі неглыбокія. А гэтыя... Так, калі я магу сюды зайсці, значыць, рыбаліць там не атрымаецца. Ну, я магу, конечно, паспрабаваць, але, як я ўжо зразумела, у гэтай гульні такое правіла, што калі... Так, яно ж паказвае чырвоным, таму, хутчэй за ўсё, не атрымаецца. А ці быў вадаём у той пячоры, куды я зайшла? Вось гэта трэба спраўдзіць. Калі там быў вадаём, то я паспрабую з яго рыбаліць. Вось клас, толькі што нядаўна там была. Так, вадаём ёсць, але непрыдатны для рыбалкі. Ладно, а калі падысці да акіяну, ну вось, найбліжэйшы акіян, паглядзець, ці атрымаецца нешта вылавіць там. Опа, раслінка. Гэта мне трэба. Яна мне патрэбная для мэблі. Верасовы... Я ўсё ніяк не забула, як правильно прыкладаецца, але, па-моему, гэта верасовы рамонак. Это цикада. Мне да Ходары прапануюць звярнуцца, зразумела. Вось тут якраз непадалёк... Так, непадалёк тэлепорт, які можа перамясціць мяне... Ну, карацей, бліжэй да іх.
Ну што, паспрабуем нешта прыбавіць, паглядзім, ці атрымаецца вылавіць ліст для зэкі. Спробуем хвароба ўрэшце рэшт. Урэшце вылавім якую-небудзь рыбу. Ух ты, які у вас прыгожыя паплаўкі. Я таксама сабе хачу новы паплавок. Трэба будзе завітаць да Эйнара. Ага. Ага, і відаць, я вылавіла. Шыкоўна. І я вылавіла эту штуку. А, дзе яна? А, яна нават не лічыцца квеставым прадметам. Яе можна пачытаць. Я хачу пачытаць. Даражэнькі Зэкі Кінс. Я ведаю, казала, што я не збіраюся даслаць яшчэ адзін ліст пасля нашага апошняга ліставання, але я толькі што чула чуткі, што ты намерваешся зрабіць у даліне. Калі гэтыя чуткі праўдзівыя, лепей табе быць асцярожней. Этерс мае хвасты і вусы паўсюль з любоўю маці. О, клас. Добренька, ну ўсё, цяпер можна вяртацца да Зэкі. Але спачатку завітаю да Ходары. Так, а што гэта за квест? О, вострица. Зараз пагляджу. Гэта... што у іх не хапае спецый. Магчыма, я змагу ім з гэтым дапамагчы. Так, бахары, а бахары мне куды патрэбна? У прынцыпе, сюды можна тэлепортніцу. Ну так, гэта найбліжэйшае будзе. Так, ну што, Зэкі. Так, як тут лепей абысці? Напэўна, лепей з поўдня. Або да з поўдня. Цікава, чаму павелы, ну, то бок вось гэтыя Ходары і Наджума, чаму яны не паставілі сабе тэлепорт каля дома? Это ж было прычыней. Хаця, улічваючы, што яны не дужа любяць сацыялізавацца, то, можа, яно і не дзіўна. Ух ты, колькі палюму тут развялося. Круто, круто. Шыкоўна. Плённы сёння стрым. Паздабывала столькі ўсяго. Вон туды, выбары, вон там. Ён кудысьці ідзе, а ён, хутчэй за ўсё, ідзе да шахт. О, грыбочак. Так, ну калі ён ідзе... Сёння я грыбочку радуюся, а калі марную зелле для пошуку рэдкіх раслін, то знаходзіць такі грыбочак, гэта не дужа невялікая салода. Так, так вось, Ходары. Ой, о, я яшчэ памятаю час, калі ў мяне не было планера. Што? Так, я бачыла, што ў вас не хапае спецый. І ты, і я, мы абое. І не пачынай. Я працаваў усю ноч. Всё, не я працаваў. Яно спецыя было дастаткова яшчэ ўначы, але калі я прачнуўся, каб зрабіць сняданак, мне прыйшлося пакінуць мае яйкі без спецый. Я не хачу пра гэта размаўляць. Што магло з імі здарыцца? Гэта тое, што я хачу ведаць. У маім родным мястэчку ёсць спецыі, але магу набыць іх толькі калі адмыслова заказваю.
А людзі тут што ж, яны думаюць, што соль гэта спецыя. І мясцовыя смакі яны не той каб выбітныя. Глядзі, калі ты знойдзеш якія-небудзь слоікі са спецыямі, пакуль прыгоднічаеш, ці можаш прынесці гэта мяне? Сніданак на смак зусім не такі, калі іх не хапае. Што ж, і мне прапануюць тут да халеры месцаў, дзе можна пашукаць гэтыя слойкі. Ох, ты ж не халеры сабе. В прынцыпе, можна пашукаць. Так, дзе яны? Уласна кажучы, яны паўсюль. Ну што, пашукаем спецыі для хоббера, ці ўжо пакінем на наступны раз? У прынцыпе, можна. То бок, потым тэлепортнуцца сюды і прайсці вось па гэтых дзвюх мясцінах. А пакуль што... Так, пакуль што можна адсюль тэлепортнуцца вось сюды, взяць гэтыя, і вось так. Файна? Што ж, маршрут пракладзены. Тады я абуду эту пару тут. А, не, звычайны конік. Здалося, што вікі рэдкія. А кажуць, што не ў грошах шчасце. Якое ж... Я бы была бы гульні куды менш шчаслівая. Накладне і была раней куды менш шчаслівая, калі не мела магчымасці падарожнічаць колькі заўгодна. Што ж, першы слоек са спецыямі будзе ў пячоры. У пячоры, дзе звычайна раней здабывалі паліў. Опа. Размолаты корань. А, і гэта прыкласці. Так, я спадзяюся, яно пераносіцца у квеставыя інвентар. Каб не блыталі з больш звычайным стрыечным братам імбіром, гэтая спецыя знаходзіцца толькі ў самых глыбокіх частках умбрайскай сістэмы пячор. Яна дадае землістую нотку ў кожную страву. Што ж, наступная страва. Дык Ходрыс на Джуба, яны ты яшчэ гурманы. Я не ведала. Цікавая дэталь. І яны, наколькі я зразумела, таксама не мясцовыя. Хто ж ты тады ўвогуле мясцовыя? Таму што амаль усе яны з розных мясцін папрыходзілі. Хто ж тады? Так, яна, судзячы па ўсім, пад зямлёй гэтая спецыя. Так, тады мне што? Пячора спусціцца, то бок ён згубіў усе гэтыя спецыі падчас сваіх... Ой, божухна. Тут хтосьці запусціў гэта... Так, як мне выкарыскацца? О, дык яно што, яшчэ глыбей? Або... А, не, вось яна. Гэта што? Жоўта... Так, як яна называецца? Жоўта... Ладно, жоўтая... Насенне жоўтай гарчыцы.
цудоўны смак, каб папесціць смакавыя цмочкі. У адрозненне ад звычайнага насення гарчыцы, жоўтая расце толькі ў глыбінях умбры, напоўненай плынню, і каштуе даволі многа, каб яе імпартаваць. Цікава, дзе ходары набыў яе. Дык яны сапраўдныя гурманы. Эй, я хочу подняться тут. Ну ладно, відаць, не наканавана. Што ж, тады выходжу адсюль і іду ў наступныя пячоры. Ён сапраўды пазгубіў гэта ў розных пячорах. Кажу пра пячоры, а наступная паказвае, што яна вышэй. Дзе ж будзе наступная схаванне? Магчыма, таксама пячора, але не падземная. О! Бачу корань. Гэта мне спецыя. Гарачы корань. Так. О, яшчэ адну спецыю бачу. Што ж, ідзе ж яна тут? Я на месцы? Так, я на месцы. Вось яна. Мы адразу тут. Гэта уся спецыя або уся спецыя. Цікавая назва. Спецыя зробленая з высушанага і перамолатых барафанскіх ягад. Так. Спартоўцы настойваюць, што спажыванне невялікай колькасці штодня павысіць вашае выступленне. Палепшыць вашае выступленне. Цікава, то бок спартоўная спецыя такая. Што ж, цяпер тэлепартуемся да наступнай лакацыі. А куды канкрэтна? Зараз удакладню. Ага, центральная. Значит, на центральные конюшни. Выстрелиться. Так круто. Тут где? Мимо пробегла. Так, центральные. Патрэбна будзе бегчы гэтую гару. Опа, это мало тут. Вось дзе яна звычайна бавіць час, а не на всяких там вечарынах. Так, значит, яна, відаць, таксама недзе пад зямлёй. Таму што маркер паказвае, што яна ўнізе. Не под землей, просто ниже. Нейкі дроп упали. Так, я ж з самага пачатку стрыма папярэдзіла, што можна атрымаць пэўную ўзнагароду, і вось калі мой стрым дасягне 3 гадзін, можна дацягнуць і з не толькі маім стрымом, конечно. Карацей, трэба паглядзець 3 гадзіны, каб атрымаць усе бягучыя ўзнагароды, у тым ліку вось такія крутыя акуляры зялёныя, як у мяне зараз. Дарэчы, наконт PlayStation 5, магчыма, яе з цягам часу туды партуюць, таму што як бы ідзе гаворка пра порт на розныя кансолі. Так, а якую спецыю цяпер знайшлі? Змельчаная кара трубкавага дрэва.
Спецыя папулярная о, сярод немаўлят маджыры. Ходары сабойкі ходары не няпоўныя без невялічкага дадатку гэтай спецыі. О, цікава. Так, ну і засталася апошняя. О, яна недзе тут. Прямо вось тут. Это... так, і апошняя. Это... размельчаная перац, доўгакукурузны перац, ну, допустим, спецыя, якая так. Ну ладно, даволі палахлівая, жахлівая спецыя. Гэтыя перцы растуць толькі на вулканічнай глебе і абяцаюць прыўнесці гарчыню ў кожную страву. Любімая спецыя ходары. Добренька, ну цяпер можна да яго вяртацца. Пехатой я, напэўна, туды не патупаю. Вярнуся, а можа тут ёсць недзе непадалёк. Можна вось сюды прайсці. Каб не вяртацца назад, прайсці ось так. Магчыма, нешта цікавае знойдзем. Можа, якусь рэдкую казурку возьму. Зараз бомбачкі не пагатове. Опа, рэдкая казурка і танкі. І вон яшчэ одна рэдкая. Ты ж рэдкая казурка? Так, ты рэдкая казурка. Месяцовы матылёк. Месяцовый фейны матылёк. Класная назва. Опа, яшчэ один грибочок. Ага, трэба толькі саскокнуць, і вон там будзе. Так, вось тэлепорт ужо бачны. Добра, што ўпалі, магчыма забіцца, калі саскокнуць з вышыні. Так, і мне патрэбна... куды мне трэба? Так. Напэўна, вось гэта. Будзе бліжэй за ўсё. Ага, ось ходары непадалёк. Якіх там казуркі распалохала? Опа, яшчэ один матылёк. Што ж я ўсё міма? Опа, супер, зловіла. Колькі месяцовых матылькоў развялося? Звычайных неяк менш. А в мне яшчэ светлячок, таксама хворы. Опа, Хасян стаў. Што яны тут робяць? Я нешта не памятаю, каб яны тут бавілі час. І танкі. А што вы тут робіце? І танкі Тау. Хто добры хлопчык? Ты Хасян? Што ты тут забыўся? Добра цябе бачыць. Чаму гэта так цяжка гаварыць? Калі выбачаюся, але я збіраюся дайсці да сну. У мяне заняты дзень запланаваны на заўтра. Да на здароўе, я ж просто хацела спытаць, што вы тут робіце. О, і ён знік. Ха!
Вау, то бок ён толькі што стаяў тут і адразу тэлепортнуўся ў сваё сховішча. Так, ходары. Цяпер мне трэба ісці да ходары. То я бачыла Хасі, яны адразу пабегла павітацца. Што ж там за казурка? А, конік. Так, цяпер скокну я праз гэтае возера. Напэўна, трэба вышэй пачаць. Ну, а цяпер пераскокну. Круто. О, яны з Наджумай вячэраюць на дварэ. Клас. Вось гэта я разумею сямейныя традыцыі. Там ты Наджума. Не буду хлусіць, але вся гэта сітуацыя з людзьмі, якія бяруцца неадкуль, мяне трошки турбуе. Я маю на ўвазе, вы ж накшталт зомбі. Але гэта таксама можа быць крута. Ну, дзякуй, Наджума, што назвала мяне зомбі. Так, чаму Белька закрывае мяне? Мне, цябе. Всё, давай вось так паразмаўляем. Вось, значна лепш. Я знайшла твае спецыі, якія ты згубіў. Выглядае, сапраўды знайшла. Канешне, я заказаў уже новыя, каб яны прыйдуць у наступны месяц. Але гэта значыць, што я магу іх выкарыстаць ужо хутка. Ух ты! То бок... Так, я магу з ім павячэраць? Што ж, вось я дам табе гонар, каб ты дадала спецыі ў сённяшнюю вячэру. Так, трэба дадаць спецыі. Трошки вы дадайце, патрошки з кожнай спецыі у ежу, якая чакае на грылі. Ходары, куды пайшоў. Я, конечно, ў апошнюю хвіліну, у апошнюю секунду паспела вось гэта гэтай спецыі дадаць, таму што калі б яшчэ секунда, то у мяне бы ўжо гэта, ну, прыйшлося чакаць наступнага дня. Ачмарэць проста. Ідэальны таймінг. Так, ну што, ходары? Што ж... Не саромейся, у мяне ёсць рыба, сердна і грыбы. Што табе больш даспадобы? О, грыбы, грыбочкі. Што ж, трымай. Ведаеш, чаму б табе не взяць гэты дадатковы гриль, які ў мяне ёсць. Такім чынам, наступным разам, калі ты галодная, табе не прыйдецца кожны раз прыбягаць сюды, каб як след зрабіць гриль як след. Вау, круценька, то бок ён падарыў мне свой уласны гриль. Круто, круто, аднак. Што ж, я, напэўна, тады вярнуся дадому, каб завітаць да зэкі тады. Але зэкі зараз... Не, зэкі ж зараз не спіць. У зэкі зараз адкрытая свая начны кірмаш. І я магу яшчэ на яго паспець. Так, трэба хуценька пабегчы, каб паспець. Паспець на начны кірмаш. У мяне, канешне, інвентар зараз забіты. Але ж я пайду на яго праз краму зэкі і змагу там скінуць лішняе. Давай, чапа, запамповай лакацыю. Ага, зэкі на мапе не бачна, значыць, ён зараз у сваёй краме. А ў мяне... Ага, у мяне толькі адна
одно место в инвентаре засталося, так что придется сапраўды прадаць лишнее. О! Сіфу тупає додому. Після попойки. Так, окей, что мне треба продать? Насекомых. Так, насекомые. Все, выдатно. Теперь место мусить хапить. Ой, у якой пригожій сукенці зараз дівчина побігла. Ех, треба було таку сукенку на свою церемонію прийняття набити, але ну, все ж таки упали не дуже танні пригожі брані. Що ж, а ось і зайки. Тільки перед тим, як з ними порозмовляти, я погляджу, що тут у наявності. Ну, ці ёсць нешта цікавае, што мне захочацца набыць. І, відаць, хаця вось гэты дыванок мне падыдзе да маіх гэтых можна набыць. Чаму не? Няхай будзе. Файна. Ну, а цяпер можна пабалакаць з зэкі. Вітанкі, What зэкі. you buying? Ти не бачиш, што я заняты? Бачу, але я знайшла твой ліст. Дякую, дзіця. Ты чытала яго, ці не? Так, твоя маці ведае, што ты нешта збіраешся рабіць. Сапраўды, мне трэба быць больш асцярожным. Калі яна чула пра гэта, тады Андерс таксама мусіць быць недзе непадалёк. Я можу знайсці нешта, каб прыкрыць свой хвост. У любым выпадку, пакуль я шукаю, як выцягнуць маю пухнатую сраку з небяспекі, чаму б табе не прыняць гэта як знак маёй бясконцай падзякі? О, зэкі, умееш жа быць ліслівым, калі патрэбна. А што ён мне падарыў, дарэчы? Ён мне вось гэтую сваю манетку падарыў, відаць. Окей, не кепска. Это прыемна. Робін Гоген, вітаначкі, але, на жаль, прыйдзецца ўжо развітацца, таму што якраз планавала скончваць стрым. Я як бы ўжо... Ну вось, я выканала квест, і... Ну, власне кажучи, і ўсё. А можа зараз ось адразу скарыстаюся манеткай, якую мне даў. Ух ты! Мне далі 60 адзінак набору, рамонтнага набору. Эх, ну, але ў любым выпадку дзякуй, Робін Гоген, што завітаў. Мне было прыемна цябе бачыць. Так, Ред не хоче со мною розмовляти на конт гэтага квесту. З Эннай зрабілі праклад другой часткі Дзюны. Супер! Я бачыла апошнімі днямі размовы наконт гэтага, і гэта круто, вельмі прыемна гэта бачыць. Спадзяюся, усім будзе прыемна яе паглядзець. Глядзіце беларускае, таму што зараз беларускіх перакладаў сапраўды шмат, і яны проста ачмурэнай якасці. Часам вельмі крутыя і часам нават лепш, чым тое, што вы маглі іншае бачыць. Але ў любым выпадку глядзіце беларускае, вось. Тады на сёння, напэўна, ўсё. Вялікі дзякуй, што завіталі. Калі вы паглядзелі і атрымалі дропсы, не забудзьце звязаць вашы аккаунты, каб яны прыйшлі на ваш аккаунт у Палі. Ну і калі вы гуляеце ў Палі, можете далучацца да нашай гільдыі Сарцакропельная лілея, беларуская Палія наперад, далучайцеся. Дабранач, Бахема, і да каго можна зладзіць рэйд.
Ага, а малаток усё яшчэ онлайн, тому што у мяне пастаўлены амаль на ўсіх стаяць апавяшчэнні, але я бачу апавяшчэнне толькі ад малатка. О, выдатна, значыць, на малатка. Всё. Так. Опа. Выдатна. Ну всё, пачынаем. І дабранач усім. Всё, перадавайце малатку прывітаначкі ад мяне. Няхай можа таксама аднойчы далучыцца да палі. І ўсім дзякуй, што завіталі. Была радая вас усіх бачыць. Да пабачэння.